даражэнькія, гэты новы дзень мы з вами вельмі радыя сустракаць. Я Аліна Коўшык і Анатоль Шырвель. І гэта, канешне ж, раніца з Белсатам, а значыць, вельмі цудоўная і добрая раніца. Так, сёння 27 ліпеня, нядзеля, і гэты дзень нясе нам некалькі цікавых прыгодаў. Ну вось, напрыклад, сёння, хто б мог падумаць, сёння дзень прагулкі з хатнімі раслінамі. Ого! Это так раз для мяне, бо я вялікі аматар хатніх раслін, сёння выгуляю. Скажи, а ты гуляў калісьці раней? Не, вот сёння Всё бывае першы раз. Возьму свой кактус і пайду. Так, ну і яшчэ сёння павіншуйце, калі ласка, сваіх старэйшых, сваё старэйшае пакаленне, моцна нам даміце бабуль, дзядуль, бо сёння якраз сусветны дзень бабуль, дзядуль і пажылых людзей. Ну, пакуль вы там абдымаецеся, мы раскажам, што падрыхтавалі для вас на бліжэйшую гадзіну. Як атрымаць кампенсацыю за адменены авіярэйс? Спытаемся аб гэтым у эксперткі. Хто такія флісакі і чым яны падобныя да баброў, разбіраліся вядоўцы падляцкіх вакацыяў. Ціхае паляванне ўжо пачалося. Дазнаемся і як знайсці грыбы, і як не атруціцца імі, нават як на іх зарабіць. Ну і, канешне, нашы пытанні да вас будуць пра грыбы. Ці вы ўжо хадзілі па грыбы на так званае ціхае паляванне? Колькі вёдраў прынеслі дадому альбо кошыка? Вось, дарэчы, што вы збіраеце ў вёдры ці ў кошыкі? І якія грыбы цяпер у вашым асабістым топе? У тваім, Анатолій, якія? У маім топе асабістым вот зараз вялікі галавач, такі дажджавік, грыб. Ого. Я недавно знайшоў у парку побач з маім домам гэтага дажджавіка вагою 500 грамаў. Для яго гэта зусім не рэкорд. Але для тебя асабісты рэкорд. Летась я бачу велічыню з футбольны мяч, але ён ужо быў састарэлы і пераўтвараўся ў параху. Па гэтаму нічого. А гэты злавіў, парэзаў, пасмажыў і з'еў. Ніколі не каштавала і нават пабаялася. Не, гэта вельмі смачна, гэта смачней за баравік. Да. Ого! Я шчыра скажу, не надта грыбны чалавек. Я ведаю толькі 5 відаў грыбоў, такіх, которые на 100%. Лісічкі, што там яшчэ, белыя грыбы. У нас называўся польскі грыб, ну, што там яшчэ, падбярозавік. І такія... Шампіньёны і вешанкі яшчэ. Ну да, ну, караці, я не разбіраюся, таму з задавальненнем паразмаўляю з нашым сённяшнім экспертам. А нагадаем, што каментары пра то, як вы збіраеце грыбы, ўжо пакідайце у нас на YouTube-канале Белсат Лайф, а таксама на нашых афіцыйных старонках у Фейсбуку, Аднакласніках і ў Інстаграме. Пішыце таксама ў Інстаграме. Ну і дбайце пра лічбовую гігіену, не будзем паўтарацца. Караці, мы пачнем заглыбляцца ў грыбную тэму ўжо проста зараз. Ці можна добра зарабіць на продажы летніх грыбоў, лісічак, падбярозавікаў сезонна, якіх цяпер у самым разгары. Мы паглядзелі закупачныя цэны, дарэчы, у беларускіх прадпрымальнікаў, а таксама даведаліся, колькі гатовы плаціць грыбнікам за ураджай на рынках ужо цяпер. Пасля працяглых дажджоў у беларускіх лясах пачаўся сапраўдны грыбны бум. Пра гэта сведчаць відэа ў садсетках, допізы на тэматычных форумах і ў грыбных чатах. У выніку ў лес выправіліся не толькі заўзятыя грыбнікі, але і тыя, хто шукае магчымасць падзарабіць. Але колькі ж можна атрымаць за адзін грыбны паход і дзе лепш за ўсё прадаваць здабычу? На прасторах тык-току знаходзім і актуальныя цэны. Некаторыя каментатары слушна адзначаюць, прадаваць самастойна заўсёды выгадней, чым здаваць аптавікам. Час назад пришел, время же все спуталось. Лисички купили за минут, получается, 30. Почем ты продал? По 40 рублей килограмм. Ну так еще по-божески. Сейчас остались подосиновики, продаю по 60 рублей килограмм. На рынку ў табарах пад Менскам, вядомым нізкімі цэнамі, у выходныя лісічкі прадавалі па 35 рублёў за кілаграм. На сталічнай Камароўцы, дзе звычайна даражэй, можна было знайсці беларускія лісічкі па 30 рублёў за кіло. А вось здаваць грыбы прыватнікам, якія перакупляюць дары лесу, ўжо не так выгадна. З пачаткам грыбнога сезону і ростам прапановы цэны пайшлі ўніз. На сайтах з абвесткамі прыватныя кампаніі прапануюць за свежыя лісічкі ад 5 до 20 рублёў за кілаграм. Найбольш плацяць за толькі што сарваныя чыстыя грыбы, без смецця і з абрэзанымі ножкамі. У розных рэгіёнах цэны адрозніваюцца ад 3 рублёў за кіло на Гомельшчыне і Магілёўшчыне да 10 рублёў у Лагойскім раёне. Райспажыўтаварыствы, што ўваходзіць у Белкаапсаюз і займаецца цэнтралізаванымі закупамі, пакуль не апублікавалі цэны на грыбы 2025 года. Але прадаць лясную здабычу можна, нават не выходзячы на кірмаш. Дастаткова размясціць абвестку ў інтэрнэце. Пакуль цэны трымаюцца
трымаецца там на ўзроўні 15 рублёў за кілаграм, што таксама больш прыбыткова, чым у нарыхтоўнікаў. Аднак варта ўлічваць, што прапановаў продажу лісічак цяпер вельмі шмат. Ваша абвестка можа завіснуць на сайце на некалькі дзён, а грыбы – тавар, што хутка псуецца і губляе таварны выгляд, а значыць і вашыя грошы. А яшчэ мы ведаем, што ў вілейцы лісічкі закупаюць па 8 рублёў за кілаграм, а ў глузскім раёне і наогул за 4,5 рублі. У крамах жа лісічкі каштуюць, ведаеце колькі? Колькі? 55 рублёў. Што за эканоміка такая? Я вось, дарэчы, ніколі ў крамах грыбы не пакупаю, калі што, альбо сама, што вельмі рэдка здараецца, альбо на рынку. Карацей, нейкія неэканомныя эканомікі ў нас тут, але прыемныя аспекты грыбной тэмы ўжо зараз абмяркуем з нашым цудоўным госцем, этнографам і грыбніком з вялікім стажам, Уладзімірам Лобачам. І вось тут адразу пытанне, цікава ці ён падзеліцца з намі сваімі грыбнымі лайфхакамі. Гаспадар Уладзімір ужо на нашай канапе. Добрый ранку, вітаем вас. Вітанне, спадар Владимир. Мы будем старацца даведацца яго грыбныя мясціны, таму што сэрца мне падказвае, што там ёсць грыбы і для мяне. Ну, у тыктоку тым часам вельмі папулярна нядаўнае відэа з Менскай вобласці, дзе грыбнік сабраў 9 вёдзер падбярозавікаў і лісічак. Яно набрала амаль 500 000 праглядаў. Владимир, а які ў цябе вось рэкорд? Асабісты. Ну, шчыра кажучы, я за рэкордамі не ганюся, і там прынцып дара, да, леснога дара, ну, колькі табе падорыць лес, ну і добра. А так, каб ужо там кантэйнерамі, гэта не плённа, і тады проста губляецца радасць ад... Ну, але вось 500 000 на тиктоку таксама ж радасць. Ну, тут я думаю, што хутчэй за ўсё людзі не падлічвалі там колькасць калорый, якія набраў гэты чалавек. Гэта пра вот шансунак, да, пра тое, што вот пашчасціла, і хутчэй гэта вабіць людзей, што вось чалавеку пашчасціла трапіць у праўдзівае грыбное царства, дзе ён вось так змог набраць іх. Як ты заходзіш у лес так з малітвай, лес, аддай мне грыбы. Не, ну насамрэч это вельмі моцны такі бок нашай беларускай традыцыі, бо існавала такая своеасаблівая лясная этыка, то есть этыка лесакарыстання. І вось свой час мяне вельмі ўразіла вельмі кароткая, але ёмістая формула пры ўваходзе ў лес. Дзень добры таму, хто ў гэтым даму. Ну і там клалі акрайчык, напрыклад, хлеба на пенёк. І вось гэтая формула, яна як бы мае на ўвеце тое, што ты прыходзіш не проста в нейкі гушчар, ты прыходзіш в нейкую сядзібу са сваім парадкам, дзе ёсць гаспадары, і мусіш паводзіцца адпаведным чынам. Мне вельмі падабаецца ваш этычны і вось такі этнаграфічны падыход, такі вельмі з шацункам, з пашанаваннем вось ўсёй гэтай экасістэмы лясной. Но тым не менш, чаму ў некаторых лясах шмат грыбоў, а ў некаторых вобмаль альбо амаль няма? І як разабрацца, у які лес трэба ісці? Ну, пра скарыначку мы ўжо все запамяталі, я спадзяюся, все нашы гледачы цяпер ужо будуць ведаць, як трэба заходзіць у лес. Але тым не менш, ці ёсць яшчэ нейкія іншыя прыкметы, як выбраць добры грыбны лес? Ну, збольшага беларускія лясы все досыць шчодрыя на грыбы. Адзінае, што які б лес не быў, ён вельмі тонка адчувае вось кліматычныя нейкія нюансы, і калі, скажам, лета занадта сухое, то які б не быў прыгожы лес, ну, паўсюль будзе вобмаль грыбоў. Ён любіць такое цёплае і вільготнае надвор'е, і як бы... Ну, а тое, што датычыцца шчаслівага ці багатага лесу і беднага, тут ужо трэба разбірацца на ўзроўні лакальнай традыцыі, бо вось так абстрактна яно, в прынцыпе, не скажаш. То бок, калі чалавек жыве в конкретной мясцовасці, он выдатна разбіраецца без всякіх даведнікаў і кніжак, в які час і куды трэба схадзіць. Дарэчы, я вырас сам пры лесе, я на пах вось вызначаю часто, пашлі мусіць грыбы, бо пахне мне пахне грыбамі. У парке заходжу, вось калі грыбная пара, пахне грыбамі. А як ты вось для сябе вызначаеш, не ведаю, там ёсць можа якія прыкметы, ты не знаю, народныя традыцыі, ці там просто жнівень, пара ў грыбы. Ну, паколькі большасць беларусаў цяперака жыве ў гарадах і мястэчках, то такі лайфхак.
Сходите на рынок. Вось, это самый лепшы індыкатор. Я прыходжу на полацкі кірмаш, прыходзіў, вось, і там все, что есть у лесе, вы убачыце просто вот до миллиметра. Есть еще одна тонкость, потому что ни один грибник не хочет делиться конкретно вот мясціны, где ему там пашчасціла собрать грибов. Есть такі хитрик, ну, ты подыходишь там. Я ніколі, в принципе, не купляю грибы. Это чисто разведка, бо, да. И ты можешь так скептично, значит, поставиться, ну, маўляў, штосьці, вот грибы ваши не так яны добра выглядаюць, магчыма, вы недзе каля дарогі збіралі, ці там в промзоне. Ці ў Чарнобыльскай зоне. Ну, в Полацку это не актуально. Ну, и человек как бы так шчыра крыўдзіць, скажет, ну, якое там было каля завода, я ж вот з зелёнкі. Все ясно, и ты уже ведаешь накірунак перспектыўны для ўласнага пошуку. Ой, я на Віцебшчыне быў некалі ў грыбах фантастычных. Гэта быў нейкі былы полигон, который был пабудаваны там... Дрэтунь. Да. Боже, мы ехали паўз гэты полигон на машине ў камандзіроўку, і мы просто спыніліся, таму што грыбы бы літаральна выходзілі на абочыну дарогі і галасавалі такія: спыніцеся, казалі. Мы нарэзалі тады столькі грыбоў, што не змясціла, багажнік машины не змясціў. Вось моя бабуля рассказывала, што як трэба абіраць лес. Ну, я не вялікая экспертка, але памятаю гэтыя парады, што ў лесе не павінна быць шмат хмызняку. Ну, гэта, конечно, таксама залежыць, якія грыбы шукаеш, ну, але такія найбольш звычайныя. Файна, калі шмат моху, такі ён чысты, і каб вось сапраўды былі такія сосны, і не было вельмі шмат такіх маладых дрэўцаў. Ці сапраўды гэта так? Ну, не заўсёды, потому что кожны гриб, ён як бы любіць сваё месцейка, і, напрыклад, ну, масляткі. Конечно, это лепей такі малады хвойнічок з такім хваёвым падсцілам. Ліскі, як правіла, мох, але не надта вялікі. Калі мох такі таўшчэзны, то не надта. А кажуць, што на згарэлым лесе ліскі добра растуць. Ну, вось не факт, потому что трэба разумець, што пасля пажару парушаецца экасістэма так ці іначай, патрэбны пэўны час, каб яна аднавілася. Ну, а такія грибы, якія ідуць на саленне, так званыя мачонікі, ясно, что в сухим сонечным бары их шукать бессенсовно. Они любят больше такие вільготные, больш низкий лес. Тому, мне здаецца, трэба арыентавацца, па што ты ідзеш. Ёсць адвечныя беларускія спрэчкі. Значит, драннікі з мукой ці не з мукой, рахачоўская ці не гэта. І ёсць такая адвечная спрэчка сярод грубнікоў. Рваць ці рэзаць? Рваць ці рэзаць, Владимир? Ну, ці выкручваць? Паводле цяперашніх дадзеных, ніякай шкоды грибніцы ад таго, што ты выдзіраеш той гриб, няма. Але ёсць такі важны культуралагічны аспект. Потому что, калі ты зарезаешь гриб, ты робишь першы крок по ператваренню объекта природы в объект культуры. Нож – гэта артефакт культуры. Акрамя таго, калі ўжо казаць чисто вот про санітарныя такія рэчы, ну, ты выдзіраеш гэты гриб с каранём, несеш дадому, каб потым ізноў-такі яго адрезаць і выкінуць. Ну і да таго ж, споры ботулізму, яны акурат у зямлі, ты маеш рызыку это все прихапіць і несці дадому. Таму я выключна режу грибы. Як называется, такі допіс у TikTok, там, які ці у Facebook. Лобач кажа, трэба рэзаць. Ну, зразумела, разабраліся. Збіраем у кошыкі, пакеты, вёдры. Мае нейкае значэнне, што ці павінна быць проста прыемна самому? Тара маецца на увазе? Так. Ну, конечно, найбольш экалагічна это плецёныя вось гэтыя кошыкі. Я таксама сёння прыйшла з кошыкам, так што хацела сказаць, але хлусіць не буду, што пайду ў грыбы пасля праграмы, бо ўжо пазнавата, мабыць, не, на 10-й. Ну, па-першае, грыбы там як бы дыхаюць, яны не в пластыкавым ведры ідзе, вот адразу гэты парніковы эфект, і все-таки мы ходзім летам, а не ўзімку, і доўгі час яны там быць не мусяць. Хуценька сабраў і адразу перапрацоўваю. Пакет яшчэ горш,
па зразумелых прычынах. Ну, але бывае сітуацыя такая неспадзяваная, калі ты кашулю здымеш, каб туды просто грузіць грибы, бо іх столькі, што ўжо ніякай тары не хапае. Таму, зноў-такі, па сітуацыі, але лепш кошык, конечно. У маёй роднай вёсцы ёсць некалькі мясцін сакрэтных, Про які всі ведають. которые ведае моя мама. І там, але не кожны год. Але бывае, нарастае столькі авечак, это апенек, это вот про тару, Так. что я помню, что одного году мы забирали на воз. У воз клали, вялізны воз, бацька з конем подогнал. И Это были часы, калі не было тик-тока, так бы ну. ты собрал шмат миллионов проглядов. Да, кошек 50 кг, это детский лепет. Ясно. І яшчэ, конечно ж, мы не можам амінуць важную справу, як збіраць грыбы, каб не атруціцца. Ну вось я заўсёды збіраю толькі то, што ведаю. Ведаю мала, таму ну, вот, напэўна збіраю толькі тыя пэўныя грыбы, вось гэты 5 відаў, якія я ведаю, я іх і збіраю. Іншыя просто не збіраю. Нават калі прыгожа, то просто зраблю фотаздымак, у меня такая фотоахота, фотопаляванне атрымліваецца. Ну, абсолютно слушно позначили универсальное правило. Бери гриб, які ведаеш. Вось як вы лічыце, колькі ядомых відаў грибоў ёсць у Беларусі? Я думаю, что где-то 40. Больш за 200 відаў. О, То бок, ого. Ну, я больш за 200. асабіста ведаю каля 40, по гэтаму я не Ось. сказал. І, звычайна, в любой традыцыі, мы говорим там про Полачыну, Берасцейшчыну ці Гомельшчыну, звычайна это тузін вось гэтых класічных грибоў, якія збіраюць людзі там в розную пару, ад ранніх там чэрвеньскіх да позневосеньскіх. Ну, гэта ніколі не шмат. Это вот пералік абсалютна там, ну, умоўна кажучы, белыя, потым... Давайте пералічым яшчэ раз. Белыя, падасінавікі, цесавікі, падбярозавікі альбо абабкі, ну, ліскі, зразумела, як бы там апенькі, грузды, махавічкі, масляты, вось, ну, ўжо познія там могуць быць зялёнкі. Но іх ніколі не бывае шмат. Ніколі не бывае шмат, і гэты вот спіс, ён досыць такі лаканічны на самой справе. Таму што вот цяперака модныя парасоны, напрыклад, парасончыкі такія, яны рэальна смачныя. Ну, у гады майго дзяцінства іх проста не зважалі за грыбы, іх ніхто не браў. І які сэнс, калі ты набіваеш вёдры баравікамі, Сапраўднымі да, нешта грыбамі. браць там яшчэ. Вельмі цікава, вось, ты памятаеш ты свой першы раз у лесе, і ну, што за гэты час змянілася, і што сёння збор грыбоў вось менавіта для цябе значыць? Гэта, не знаю, там, этнаграфічны рытуал. Я думаю, это целая культурніцкая філасофія, традыцыя. беларускі дзен. Але пра першы раз. Я вот намагаўся ўзгадаць, я не ўзгадаў, таму што хутчэй за ўсё это быў такі час, калі яшчэ дзіцячая памяць не спрацоўвала, таму што колькі я себе памятаю, з бабулем ці з бацькам, это просто вот як частка твайго жыцця. Ну, трэба разумець, это Полачына, там Расоншчына, Ушаччына, это абсалютна лясныя такія вось краі, дзе без этого немагчыма. І гэта традыцыя, она, вот факт, што мяне здзівіла, она жыве тысячагоддзямі на гэтай зямлі. Трэба разумець, што збіральніцтва самы архаічны, самы прымітыўны гаспадарчы занятак чалавека. І в адрозненне, напрыклад, ад палявання, бо ёсць фотапаляванне цяпер, в адрозненне ад рыбалкі, ёсць спартовая рыбалка, чалавек злавіў рыбіну, зрабіў селфі, як бы і адпускае. То памысліць сабе спартовае грыбазбіранне немагчыма, каб чалавек сабраў ведро баравікоў і на ўзлеску іх высыпаў дол. Не збіраў, просто сфотаграфаваў. Да, і акрамя, вот, натуральна, ёсць прагматычны падыход, таму што ну, мала хто не любіць гастранамію, гэтую грыбную, гэтыя стравы з такім непаўторным водарам і смакам. Але дадаліся новыя функцыі, якіх не было, напрыклад, там, скажем, сярэднявечча. Это функцыя эстэтычная. Калі ты там падымаеш лапіну, яліна, там семейка, вот таких баравіков, ну, конечно, ты дастаеш, ты пачынаеш фотаграфаваць, і все стужкі поўныя вось гэтай радасці. Это эстэтыка. Гэта такая пазітыўны эмацыйны настрой.
Я хочу дадаць, што яшчэ сацыяльная функцыя. Калі мы разам з сябрамі ці з сям'ёй выбіраемся ў лес, это цудоўны час разам. Свадар Владзімир, пра грыбы можна размаўляць Да, бясконца. абсолютно. Наступным разам вас чакаем разам з кошыкам грыбоў. Так што мусім дамовіцца як мінімум яшчэ на одну сустрэчу. Дзякуй за гэты цудоўны альбо, досвед. конечно, можно порушить грибницкие традиции. Все-таки взять и нашу всю редакцию, заводить Да, лепш разок у грибы. сустрэнемся на выездзе в натуральных умовах. Прымаем вас за слово. Дзякуй. Этнограф Владзімир Лобач расклаў нам просто па паліцах усе грыбы і сакрэты грыбнікоў. Дзякуй вялікі, дарагія сябры. Я спадзяюся, што вы таксама пішаце вашыя грыбныя секрэты у нашых чатах, в наших каментарах. Мы абавязкова пачытаем. Андрей ужо зараз чытае, я перакананая. Ну, а мы теперь рушим у лясы Подляшша не по грибы, правда, а по флисаки. O, dobry dzień. Добрий Dzień день. dobry. O, dobry dzień, dobry Przyjechali dzień. my do was, bo szukają flisakołów, ich traktu, ich szlaku. Wy znajecie, gdzie to może... Tak. Pisaki przez wieki wozili tutaj z Puszczy Białowieskiej derewo. Чекайте, а хто такі ж флісаки? A no tak, bo Ви Ula w ogóle nie znaje, bo ona z Białorusi to przyjechała do nas Pisaki to tutaj. takie ludzie, którzy zajmowali się splawianiem derewa z Puszczy Białowieskiej tak do Gdańska aż. в принципі амаль бобри, да, як я і казала. Tak, ktoś z bebrami. Oprócz того, to Чекайте, до Гданська? do Gdańska. Отсюль? No. Do Gdańska też sprawiali tutaj piwo. Наша A тема? gdzieś jest z butelki jeszcze może w narwi? Tak, boczki sztyje. Znajdę jeszcze? Jeszcze boczki znajdziesz. No, dobra. Zapraszaj, ja znаю, da. Super. Jeszcze jest pomosty takie fajne. Także co? Siadajcie. Dobre. Даємо. Ty Dawaj. będziesz stojaki. Jako ja, flisak. ja tam, dobra. Jako flisak Jako będziesz flisak, stojaki. super. А я буду Супер. пригоже падати. Fajno, derewiano jeszcze nie płył. Dawaj. O. No, пока. Пока-пока. Усім привітання, шановні підписанти Подляшча. Ведаеце што, аказалася, што флісакі гэта не бобры. My цяпер флісакі, Уля. Чакай, Ілля, нам штосьці казаў гэты дядька флісак пра тое, што тут і дрэва вазілі, і піва вазілі. Гэта праўда? To prawda. Kaliści Narwa, jak i inne jaraki, to byli trakty, jak czapier autostrady, drogi chudkie, nie było tirał, nie było czubunki, byli łodki. No, a Kaliści Narwa, baczysz wokół nas tylko Dolina Narwy, tak? Ага. Taka jest szeroka, to Kaliści Narwa była dużo bardziej szeroka. A ciapier, no jana maleńka, można сказать, ale ja je nazywаю polskiej Amazonkaj. Тому що вона так крутиться, як Амазонка. Ну я бачу, що ми тут і пливемо, і всю Так, весь час. jeszcze ronda brakuje. Да. Na racie, nie? Oj ty werbeńko, kuczerewa, na stoż ty goli poło mała. Na stoż ty goli polomała, nie sama ja je połomała mnie. Цалкам падляцкія вакацыі глядзіце на Белсаце штонядзелю. Таксама шукайце праект на канале Белсат Лайф у Ютьюбе. А што цікавага для нас наглядзеў Андрей? Прывітанне. Прывітанне, калегі, Андрэй. прывітанне, дарагія гледачы. Я аблазіў усе сацыяльныя сеткі і знайшоў для вас найлепшае відэа гэтага тыдня. І пачаць хацелася б з віншаванняў, бо ў пятніцу, літаральна нядаўна, адзначылі дзень пажарнай службы. Адметна, што да свята самі ратавальнікі падрыхтавалі цікавае відэа, якое абавязкова варта паглядзець. І вось яно на вашых экранах. Значит, яны паўтарылі друк Жан-Клода Ван Дамма. Толькі на вышыні нібыта 15 кіламетраў на лопасцях верталёта стаяў МНСнік і паўтараў вось гэты друк Жан-Клода Шпагат. Ван Дамма. Шпагат, так. То тады
у гэтай свята, хоць і з троху са спазненнем, віншуем усіх МНСнікаў з гэтым днём. Але вы шпагат паўтараць не будзем. А вы ведаеце, што Мало быць аднаму такіх жадаюць пажарныя ўвогуле, вот у іх ёсць Давай. сухіх рукавоў. Воя. Рукавы Сухіх гэта вось рукавоў, тыя трубы, па которых ідзе вада, которая у скрутку. Тады рушым далей. Не ведаю, што гэта за рэгіён, але ўсё-такі у соцсетках з'явілася відэа, на якім, напэўна, з'явіўся дом майстра спорту по інтравертызме, інтравертнасці, ці як это правильно назваць. Відэа ў Інстаграм знятае з планера. Яно трапіла ў соцсеткі толькі на гэтым тыдні, дзе пасярод гушчара, які ў далягляд нічога іншага не бачна, далёка ад людзей, інфраструктуры і шуму, стаіць маленькі домік. Домік мары для інтраверта. Калі ласка, давайте паглядзім на яго. Ого. А вже вілобач. Вось, карацей, такі дом. Бачым, што ў самы далягляд нічога няма, ні пад'язных дарог, ні іншых дамоў. Проста ў лесе стаіць вось такі домік. Ну, можна толькі так з гэтага самалёта ці это туды скокнуць і трапіць Мне у рай для інтраверта. Мне падалося асабіста, што там жыве заўзяты аматар грыбоў. Вот. Так, Ідеальна і вось адказ на пытанне толькі я папрошу ад вас. Цікава, гэта выглядае больш на нейкі спакой і суцяшэнне або на першыя кадры некага ужасціка. Але, напэўна... Не, Не, спакой, суцяшэнне цудоўнае адназначна. месца. Для гаражан гэта месца задзіночылі такое хорошае. Я бы там жыла. Ну, а што на гэтым тыдні абмяркоўваў Свет? Можа, ведаеш? Шмат чаго. Шмат чаго, але мы вам зараз не толькі раскажам, але і пакажам. Прафесійныя акрабаты. Жыхары мястэчка Кубулька ў Гватэмале танцам валядор аддаюць даніну павагі індзейскім традыцыям. Танцоры апранаюць маляўнічыя ўборы, падобныя да птушынага апярэння. Затым паднімаюцца на 20-метровы слуп і пад гукі музыкі нетаропка спускаюцца. Мы пакаленне, якое ў нейкі момант станецца гісторыяй, таму мы далучаем да традыцыю моладзь, каб яны вучыліся, працягвалі ўжываць гэта на практыцы, каб гэты танец не знік. Паводле легенды, такі рытуал нарадзіўся падчас засухі. 5 маладзёнаў надумалі папрасіць бажаство паслаць дождж. Каб яно іх пачула, забраліся на слуп. Папярэдне ўпрыгожылі сябе пер'ем, каб пахадзіць на птушак. Потым 4 юнакоў сталі спускацца на вяроўках, кружачыся вакол слупа. 5 граў на версе. Такая традыцыя распаўсюджаная толькі ў некалькіх муніцыпалітэтах Гватэмалы. Мясцовыя жыхары лічаць яе настолькі важную часткай ідэнтычнасці, што нават з'язджаючы ў іншыя краіны падтрымліваюць імпрэзу фінансава. Найлепшы спорт для летняй спёкі. У сталіцы Славеніі Любляне прайшоў 5-й турнір па валейболе на вадзе. Пляцоўка, на якой адбываюцца гульні, на 12 сантыметраў паглыбленая ў раку Любляніцу. А калі спартоўцы пакідаюць межы гульнявой зоны, то аказваюцца ў рацэ на ўсю яе глыбіню. Узяць удзел у такім мокра-валейбольным чэмпіянаце сёлета сабраліся прадстаўнікі 14 краінаў. Калі мы хочам, каб гэта быў сур'ёзны від спорту, нам трэба больш спаборніцтваў. Тут гэта хутчэй для задавальнення, што відаць па тварах удзельнікаў. І нам бы хацелася, каб гэта заставалася трохі вар'яцкім, нават калі ён стане сур'ёзным відам спорту. Славенскія жанчыны дзейныя чэмпіёнкі. Ужо 3-й год запар, таму Славенія ў нейкай ступені на вяршыні. Улічваючы беларускае надвор'е гэтым летам, такі від спорту мае перспектывы зрабіцца папулярным і ў нашай краіне. Падчас залеваў прыдатнымі для спаборніцтваў па водным валейболе могуць стацца нават цэнтральныя праспекты беларускіх гарадоў. І працягнем тэму летніх забаваў і спосабаў пераадолець спёку. А што можа быць лепш за ледзяны смачны коктейль? Толькі коктейль гіганцкі. Прынамсі, гэтак пастанавілі жыхары мексіканскай Тыхуаны і прыгатавалі найвялікшую ў свеце маргарыту.
Тры універсітэты падтрымалі нас працоўнаю сілай. Акрамя таго, мы маем шмат дастаўцаў, якія падтрымліваюць нас у плане матэрыялаў. Напрыклад, тыя, хто зрабіў цыстэрну для Маргарыты. Усе матэрыялы для трубаў, увесь транспарт. Шмат людзей задзеяна, але я б сказаў, што найважнейшыя з іх студэнты. Тарою для амаль 34,5 тысяч літраў кактэйлю сталася вялікая цыстэрна. Яе, як і належыць, аздобілі лаймам. Рэкорд тыхуанцаў ужо трапіў і ў кнігу рэкордаў Гіннеса. Сваё дасягненне мясцовыя жыхары прысвяцілі 136годдзю горада. Што праўда, нават такой гіганцкай Маргарыты хопіць на стандартную порцыю толькі кожнаму 15-му даросламу тыхуанцу. Трэба рабіць яшчэ. Мы чакалі, мы сумавалі. І нарэшце да нас вярнуўся Віктар Шукіловіч, яго дарачанец. Вітаем, Віця, прывітанечка. Прывітанне, Аліна, прывітанне, Анатоль. Я зноўку ў студыі. І мы вельмі рады і спадзяемся, што нам раскажаш, да чаго рыхтавацца. Ці будзе ў нас грыбное надвор'е? Я добра падрыхтаваўся і пра ўсё дакладна раскажу. Давай. Шановне гаспадарства, некаторыя ў мяне пытаюцца, а якую этымалогію мае назва маёй рубрыкі «Рачанец». Нагадаю, што слова абазначае вялікае гадавое свята або падарунак на яго. Як заўважаюць навукоўцы, рачанец паходзіць ад слова «рок» – год у старабеларускай мове. Прычым рок – гэта зусім не пазычанне з польскай мовы, як могуць падумаць некаторыя, а даўняе яшчэ праславянскае ўтварэнне ад слова «рэкці» – «рачы». Сказаць. Першапачаткова рок абазначаў нешта дамоўленае, а паколькі ўсе пагадненні заключаліся, як правіла, на 12 месяцаў, то рок і пачаў праз нейкі час абазначаць год. Дарагія сябры, 1 жніўня нас чакае дзень святой Макрыны або Макрэні. Як бачыце, само імя гэтай святой асацыюецца з макрэчай, вільготнасцю, дажджом. І гэта знайшло выяўленне ў народных прыкметах. Раней казалі «глядзі восень па Макрыне». Гэта адна з галоўных прыказак, якая сведчыць пра тое, што надвор'е на святую Макрыну лічылася прагнозам на будучую восень. Калі ў дзень святой Макрыны ішоў дождж, чакалі вільготнай восені, што магло быць як добра для грыбоў, так і дрэнна для ўборкі ўраджаю. Сухі дзень, наадварот, абяцаў сухую восень. Як не будзе на Макрэні дажджу, то не будзе бульба гнісці ў зямлі, прадказвалі на Тураўшчыне. Гэтая прыкмета асабліва важная для Беларусі, дзе бульба з'яўляецца адной з асноўных сельскагаспадарчых культур. Падказка для ўладаў, калі бульбы зноўку будзе не ставаць на паліцах у крамах, можна заўсёды патлумачыць, дэфіцыт выкліканы з ападкамі ў дзень святой Макрэні. Калі ж глянуць, якое надвор'е будзе 1 жніўня ў мястэчку Макраны на самай мяжы з Украінай, то дажджу там не прагназуецца. Мясцовыя жыхары могуць выдыхнуць. Бульба, прынамсі, там не пагніе. А 2 жніўня адзначаецца ўспамін святога Іллі, ці Галляша. У гэты дзень перапляліся хрысціянскія традыцыі з вераваннямі даўніх часоў. Лічыцца, што Ілля пераняў многія рысы язычніцкага бога грамабойцы Перуна, стаўшы апекуном земляробства і магутным абаронцам ад нячыстай сілы. У народзе кажуць, Ілля ваюе з чартамі, іх б'е перунамі. Гэта падкрэслівае яго ролю як уладара грому і маланкі, які ачышчае свет ад зла. Свята традыцыйна асацыюецца з дажджамі і навальніцамі. Ілля нарабіў гнілля, кажуць пра надвор'е ў гэты перыяд. На Іллю да абеду лета, а пасля абеду восень. Гэтае выслоўе кажа пра імгненныя змены надвор'я і подых блізкай восені. Прыйшоў Пятрок, сарваў лісток, а прыйшоў Ілля, сарваў 2. Прыказка падкрэслівае паскарэнне восеньскіх зменаў. Ілля укінуў у воду кавалак лёду,
сведчыць аб тым, што вада пасля гэтага прысведка становіцца халаднейшай. Ну і не раілася ўжо купацца. Пра скарачэнне светлавога дня ў гэты перыяд казалі: «Ілля прарок 2 гадзіны звалок». Калі ж глянуць, якое надвор'е будзе ў мястэчку Ілля на Вялейшчыне, то там святы Ілля крыху прыпозніцца, бо 2 жніўня мае быць суха, а дождж з навальніцамі прыйдзе толькі 3 жніўня. Ілля блізка, гніся нізка, уставай раненька, ды жні да пазненька. Гэта казалі, бо ўсюды акурат гэтай парою пачыналася жніво і спраўляліся зажынкі. На ніву выпраўляліся ўрачыста з хлебам, соллю, іконай і грамнічнай свечкай, бо ніўку трэба было прывітаць як добрага чалавека. Трэба было таксама пакачацца па зямлі, каб спіна падчас жніва не балела. Першы сноп абвязвалі белым палатном ці стужкай, падкідвалі ў гору як дзіця, а потым забіралі дадому і ставілі пад абразамі на покуці. Ну і, вядома, трэба было зладзіць пачастунак для сям'і і жнеек. Куды ж без гэтага? Казалі, на святога галляша з новых круп каша. Пры стале абавязкова прыгаворвалі: дай Божа ў гэтым годзе хлябец сабраць і другога дачакаць. Таму, шаноўныя сябры, калі патрэбная нагода да свята, можна зладзіць свае прыватныя зажынкі. Дарагія сябры, добрага плёну, ураджаю, бывайце здаровы, жывіце багата, хай надвор'е вам ва ўсім спрыяе, а шчасце вашага дому не абмінае. Дякую, дякую вялікі, Віктор, табе шчасця і сонейка. Хай надвор'е ва ўсім спрыяе вам, а шчасце вашаму дому не абмінае. Цяпер у перыяд адпачынкаў гэта такое выкшталцоўнае пажаданне прызначана і для будучых пасажыраў самалётаў, і нават для тых, чые рэйсы адмянілі. Подвёў трансферны транспарт, заторы на дарогах, замінка з перасадку, доўгія чэргі на рэгістрацыю. Вось толькі кароткі спіс магчымых прычынаў спазнення ў аэрапорт. І ўсе яны адбываюцца не праз пасажыра, але з праблемамі пасля ён сутыкаецца ў адзіночку. Аднак бываюць і выняткі. Беларуска Валерыя сутыкнулася з непрыемнай гісторыяй. Яна ляцела ў Польшчу з адпачынку ў Францыі. Аднак вылет затрымалі больш чым на 4 гадзіны. Потым у пасажыркі папрасілі прабачэння і падарылі ваўчар на ежу ажно на 4 еўры. Пасля прыезду дадому яна напісала ліст у Wizz Air з просьбаю выплаціць кампенсацыю за адкладзены рэйс, аднак атрымала адмову. У выніку беларуска звярнулася да пасярэднікаў, якія судзіліся з лоўкостарам. Пасля 2 гадоў цішыні прыйшоў ліст ад пасярэднікаў, што Wizz Air прайграў справу і Валерыі заплацяць кампенсацыю. Яшчэ адзін паспяховы кейс ад беларусаў быў сёлета ў траўні. Сям'я з 2 дзецьмі планавала адпачынак у Іспаніі, але ў аэрапорце 12-гадовай дачцэ адмовілі ў пасадцы. Працаўнікам Ryanair не спадабалася, што замест пашпарту у яе быў польскі праездны дакумент, з якім раней дзяўчынка ўжо выязджала за мяжу без праблемаў. Бацька застаўся з ёй у Польшчы, а маці з малодшым сынам мусілі паляцець без іх. Маці-юрыстка дамаглася кампенсацыі ад авіякампаніі – $400 за квіткі і афіцыйныя просьбы прабачэння. Правілы кампенсацыі пасажырам пры адмове ў пасадцы, адмене або затрыманні рэйсаў рэгулююцца адмысловым рэгламентам. Усе астатнія выпадкі на карысць пасажыра, які мае права на кампенсацыю цягам 3 гадоў пасля затрымання. Аднак для ўладкавання справы патрабуецца шмат часу. Усё гэта прыводзіць да таго, што людзі не хочуць марнаваць нервы, нават калі маюць права на законную кампенсацыю, а авіякампаніі тым самым ашчаджаюць мільёны долараў на выплаты. Як зрабіць так, каб пазітыўных кейсаў у спрэчках пацярпелых грамадзянаў з авіякампаніямі было больш, раскажа нам наша госці, юрыстка, заснавальніца ініцыятывы партызанка Ганна Мацеевская. Прывітанне, Ганна. Вітаю. Ганначка, прывітанне. Улетку затрымка або адмена авіярэйсаў можа сапсаваць адпачынак ці наогул яго скасаваць. Каго ў такой сітуацыі заклікаць да адказнасці? Тураператара ці авіякампанію, ці наракаць там на якога-небудзь святога, который не даў спрыяння ў палётах? Ну, на каго? Ну, тут сапраўды я з добрымі намедамі, таму што ўжо больш за 20 год у межах еўразвязу ёсць вырашэнне гэтай пытання. Таму што калі мы сутыкаемся з такімі дробнымі спрэчкамі, так, вось менавіта кампенсацыю, но людзі не ведаюць, і таксама тураператары не ведаюць, авіялініі не ведаюць, у якой межы іх кампенсаваць. Так што
азначае для чалавека, ці гэта эквівалент, напрыклад, 100 еўра, 500 ці 1000 еўра, так? І тут еўразвяз прыйшоў да нас менавіта з упрашчэннем гэтай сітуацыі. Таму вось у межах еўразвяза працуе такі рэгламент, які вырашае гэтае пытанне ў межах фіксаванай кампенсацыі. Што нам гэта дае? Гэта нам дае ў практыцы, што не трэба менавіта звяртацца да суду, таму што авіякампаніі разумеюць, што гэта нічога для іх не прынясе, калі яны не выплацяць гэтую кампенсацыю. І таму, як, канешне, у практыцы звяртаюцца найчасцей да авіякампаній, таму што гэты рэгламент, ён устанаўлівае менавіта, нягледзячы на тое, як чалавек закупіў менавіта гэты квіток, устанаўлівае адказнасць менавіта авіякампаній. У мяне, дарэчы, раз была такая сітуацыя, затрымалі мой самалёт з Вільні, але досыць на шмат гадзінаў, падаецца на 4. І все такі чакалі, ну, ці мы дацягнем вось да 4, каб атрымаць кампенсацыю. І там, падаецца, было 200 еўра ці нешта такое, быццам бы дробязь, і дадому прылецелі, але прыемна. Конечно. А меня зацікавило у твоим расповедях, что есть фиксованная компенсация. Что такое кольки? Ну фиксованная вось, компенсация? гэта будзе залежаць менавіта ад таго, куды мы ляцім, умоўна кажучы, то бок ці гэта лёт у межах еўразвязу, ці прынамсі гэтая авіялінія таксама знаходзіцца зарэгістраванай лініяй у еўразвязу. Тут ёсць некалькі крытэрыяў, але перадусім, каб спрасціць, так, бо у нас у юрыдычным полі заўжды ёсць шмат такіх дэталёў. Вот. Так менавіта. Калі у нас лёт меншы за 1500 кіламетраў, то фіксаваная кампенсацыя будзе 250 еўра. Ну, вот так раз. Так, калі у нас лёт у межах еўразвязу больш за 1500 кіламетраў, так, то гэта ўжо будзе кампенсацыя 400 еўра, альбо калі мы кажам пра палёты па-за межамі еўразвязу, тут будзе іншая вілка. Павінна быць адлегласць ад 1500 да 3000 кіламетраў, і тады будзе таксама 400 еўра. І найвыжэйшае, гэта ў выпадку ўсіх іншых палётаў, гэта будзе ўжо сума 600 кіламетраў. То бок, умоўна кажучы, калі мы ляцім вось менавіта да Вільні, гэта будзе 250 еўра. А калі мы ляцім, напрыклад, Варшава-Токіо, ці Варшава, напрыклад, Сідней, так, калі гэта ўжо на 100% больш за 3000 кіламетраў, гэта па-за межамі еўразвязу, ну то гэта ўжо будзе 600 еўра. І што цікава, гэта на кожнага чалавека, нягледзячы на тое, што гэта ці, напрыклад, дарослы, ці гэта дзіця, то бок калі гэта сям'я, то можна ўявіць сабе, што гэта сапраўды кампенсацыя можа быць нашмат прыемнай. Класс. Цалкам прыемнай, і я ведаю таксама, што часта мы сутыкаемся з такой праблемай, як овербукінг. То бок ты прыходзіш на самалёт і кажуць, а твайго месца няма, таму што ў нас тут зашмат людзей. Мы ведаем, што часцяком авіякампаніі прадаюць там на некалькі адсоткаў больш квіткоў, таму што ведаюць, што людзі не заўсёды прыходзяць на самалёт, што падавалася б дзіўным, але, відаць, такая практыка. І калі ты трапляеш на овербукінг, то табе таксама прапановваюць, ці ты ляціш, ці таксама за нейкую кампенсацыю чакаеш на іншы самалёт. Падаецца, гэта цалкам справядліва, так? Так, ну хіба што нам вельмі залежыць над тым, каб менавіта паляцець гэтым самалётам. Таму, напрыклад, з асабістай практыкі заўжды стараюся рабіць чэк-ін як мага хутчэй, каб не было такой сітуацыі, што для мяне менавіта не будзе месца. Гэта адзін менавіта спосабаў, як менавіта не трапіць у такую пастку, так? Бо часам можа быць таксама сітуацыя, у якой, напрыклад, мы маем ужо выкуплены гатэль, напрыклад, і ён беззваротны. І можа аказацца, што той лёт, які нам запрапануюць, ён ужо не будзе для нас добрым, таму што, напрыклад, ён ужо на наступны дзень прыляціць у месца, куды мы збіраліся ляцець. Ну і ў адпачынку, зразумела, нам заўжды залежыць над тым, каб усё ж такі паляцець тым рэйсам, які б мы хацелі бы. Такая распаўсюджаная праблема, калі затрымка рэйсаў. Ну, вот людзі асабліва там стыкоўкі і так далей. І апроч вось гэта фіксаваная там нейкія кампенсацыі, пры адмене і так далей. Увогуле, на што людзі маюць права, вось калі ўзнікаюць нейкія праблемы. Ну, вот пачнём з затрымкі. Бываюць ваучеры. Я ведаю, што даюць бутерброды, ці нейкую там каву, ці напоі. Такая сабе кампенсацыя. Ну так, але агулам добрае пытанне, яно вельмі на месцы, таму што перадусім мы павінны пытацца і маем права запытацца о нашых правах. То бок, трэба падысці, напрыклад, да стойкі прадстаўніка дадзенай авіялініі, якой мы ляцелі, і спытацца перадусім, якія я маю права. І перавозчык мае абавязак праінфармаваць нас пра ўсіх правы. Я разумею, што можа гэта крыху ідэальная такая рэкамендацыя, так, бо свет розны, інфарматары таксама могуць быць рознымі, але тым не менш, гэта абавязак перавозчыка, гэта перадусім. Другое, не гледзячы на гэтую кампенсацыю,
больш за гэтую кампенсацыю мы маем права перадусім на так званую апеку, то бок, напрыклад, нейкія ежу, нейкую ваду. Канешне ж, гэта ўжо будзе, яно прапарцыйна павінна быць часу, таму якога мы чакаем, то бок ужо як бы тут статус, як бы магчыма авіяліні будзе ўплываць на тое, якія, напрыклад, мы атрымаем ежу ці менавіта напой. Так? Тут можа быць такое, што, напрыклад, лоўкосты могуць крыху хацець заашчадзіць на выдатках. Так? І, канешне ж, калі гэта звязана, напрыклад, з нейкай абавязкам і патрэбай пераначаваць, так? Ну, то тады авіялінія павінна кампенсаваць нам і даезд да гатэлю, і таксама кампенсаваць менавіта гатэль. Ну і тут мы маем сітуацыю такую, што калі б здарылася, што нам не выдадуць гэты ваўчар, не выдадуць гэты, напрыклад, на гатэль ці на таксоўку, то трэба захаваць усе квіткі, якія звязаныя менавіта з такімі дадатковымі выдаткамі. Альбо калі, умоўна кажучы, усе мы людзі накасячыла, напрыклад, авіялінія не выдала гэтай воду, не выдала нейкі пасілак, гэта можа быць таксама звязана з вельмі дарагімі аэрапортамі, напрыклад, дзесьці ў Швейцарыі, напрыклад, так, то трэба захаваць усе гэтыя квіткі, бо гэта ўжо выдатак авіякампаніі па-за межамі кампенсацыі. Гэта тое, што мы дадаткова павінны атрымаць у такой сітуацыі. Ёсць прынцыповая розніца паміж такімі нармальнымі, саліднымі кампаніямі і вельмі папулярнымі лоўкостамі. І вось як ад лоўкостаў, бо хіба што ад іх найцяжэй дамагчыся сапраўды вось гэтых бонусаў за спазненне ці нейкія нязручныя рэчы. Ну вось тут сапраўды, як я казала, з лоўкостамі. Адзінае, што магу сказаць, няма ніякай прававой розніцы паміж статусам лоўкоста ці вельмі прэстыжовай авіялініі. Тут сапраўды правіла і абавязкі перавозчыка будуць такія ж самыя. Адзінае, што, канешне, сам сервіс можа быць крышачку іншы. Ну, мы можам уявіць сабе, што больш прэстыжовыя лініі будуць хацець нейкі там некамфортную сітуацыю неяк больш залагодзіць, а лоўкосты могуць быць менш гэтым заінтарэсаваныя. Тым не менш, мне падаецца, што з практыкі ўсё ж такі ўсе лініі прынамсі выплочваюць кампенсацыю, таму што ім не аплочваецца, каб чалавек потым ішоў яшчэ ў другую інстанцыю, таму што, ну, зразумела, тут ёсць фіксаваныя рэчы, фіксаваны як бы рэч спазнення. Калі яно больш за 3 гадзіны, ну то гэта ўжо менавіта права на кампенсацыю. Фіксаваная кампенсацыя. Вось гэтага, чаму я пачала вось гэтай фіксаванасці, таму што яна не дае вось гэтага полю да суб'ектыўнага вырашэння, ці патрэбна, не патрэбна кампенсацыя. Ёсць правілы, яны вельмі дакладныя, і таму ёсць права на гэтую кампенсацыю. І авіякампаніі трымаюцца. Ганна, нашы гледачы, як і ўсе там карыстальнікі сёння соцсетак, вельмі любяць розныя там, знаеш, такія чек-лісты, там 1, 2, 3, вот што павінна быць у чек-лісце звыклага пасажыра, каб атрымаць кампенсацыю, калі яму адмянілі, напрыклад, рэйс. Вось што трэба зрабіць? Падысці, спець песню, станцаваць. Ну, песні гэта файна, сама люблю, але перадусім, як казала менавіта Аліна, трэба падлічыць час. То бок мусіць быць больш за 3 гадзіны вось на гэтае спазненне. Гэта перадусім. Другое, не варта чакаць, таму што на гэтую кампенсацыю ёсць права 1 год. То бок, калі чалавек падасць, напрыклад, такую заяву на кампенсацыю год і 1 дзень, гэта ўжо будзе права авіялініі, ці выплочваць яму і ці не, але ўжо не абавязак, таму не варта чакаць. 3. Можна разглядзець, калі вы самі пужаецеся, ці, напрыклад, баіцеся, ці нешта вам не зразумела, можна скарыстацца з пасрэдніцкіх паслугаў, якія, ну, на жаль, бяруць частку гэтай кампенсацыі для сябе, але, прынамсі, яны нічога не патрабуюць у сэнсе аплаты, і яны менавіта там 40-50, прыкладна 10% з гэтай кампенсацыі яны забіраюць, але потым выплочваюць чалавеку менавіта гэтую кампенсацыю. Ну і чацвёртае, тое, што часам баяцца беларусы, але тое, што я раю, сапраўды дамагайцеся сваіх правоў, пытайцеся, вам не маюць права адмовіць, больш за тое, вы маеце права падысці да стойкі рэгістрацыі, не рэгістрацыі, выбачайце, прадстаўніка авіялініі і дамагчыся, па якой прычыне менавіта быў затрыманы гэты рэйс, і вам на пісьме альбо ў мэйле павінны адказаць, якая была прычына, каб потым не было такога, што пастфактум лінія скажа, напрыклад, што гэта быў форс-мажор, так званы, то бок нейкія пагодныя ўсловия ці ваенныя ўсловия і так далей. Все ж таки у нас такая геапалітыка даволі інтэнсіўная. Вельмі частая сітуацыя, асабліва калі маеш перасядкі, што можа згубіцца валізка, што з'яўляецца стрэсам, таму што ты трапляеш кудысьці, не маеш сваіх падставовых рэчаў, якія табе вельмі неабходныя. Часта яны даязджаюць. Вось што рабіць у сітуацыі, калі няма нашага багажа, альбо калі мы атрымалі пашкоджаны багаж,
на што мы можам разлічваць у дадзенай сітуацыі? Ну вось тут будуць менш у меня такія Менш прыемныя так, навіны. рэчы, але ўсё ж такі нешта можна зрабіць. Перадусім трэба звярнуцца да бюро, якое менавіта адказвае за багажы. Яно менавіта заўжды знаходзіцца каля гэтых карузеляў, так, якія выносяць нашыя багажы. Трэба пра гэта паведаміць ці па прашкоджванне, ці пра менавіта згубы гэтага багажа. Вось, і тут у нас ёсць наступная рэч. Калі гэта пашкоджанне багажа, то тут, на жаль, я сама мела з гэтым стычнасць, і, на жаль, не было вырашэння добрага, але была для мяне добрая навучка на будучыню. Трэба прадставіць доказ таго, што ты набыў гэтую валізку, гэты багаж, і колькі яна каштавала. Ну і, напрыклад, у мяне з пункту гледжання практыкі ніколі не застаюцца ніякія чэкі, але, прынамсі, ўжо цяпер, ведаючы вось гэтую практыку, я заўжды прашу менавіта чэк альбо фактуру бяру і менавіта прыкладваю да сваіх унутраных дакументаў на выпадак, калі ў мяне згубіцца багаж. Гэта першае, як бы калі ён пашкоджаны. Калі ён все ж такі згубіцца, то тут таксама у мяне сярэдня добрая навіна, таму што ёсць, канешне, Мантрыальская канвенцыя, якая рэгулюе гэтую сітуацыю. То бок, па сутнасці, мы неяк там забяспечаны, так, у міжнародным полі, але мінус таго, што гэтая кампенсацыя, яна абмежаваная. І высокасць гэтай кампенсацыі там залежыць ад такіх паказчыкаў, але упрашчаючы гэта каля 5000 злотых, то бок у пералічэнні гэта да 1200-1300 еўра. Гэта не так кепска. Не кепска, так, але гэта залежыць, што ўнутры гэтай валізкі, так, калі мы не можам даказаць, што там унутры, бо найчасцей мы не захоўваем менавіта чэкі і так далей. Таму трэба гэта ўзяць пад увагу, альбо задумацца над тым, каб выкупіць сабе дадатковае менавіта убяспечэнне, то бок страхоўку на тое, каб менавіта забяспечыць яшчэ свой багаж дадаткова. Так, менавіта. Час так ляціць, яшчэ столькі пытанняў. Вось пасрэдніцкія ланцужкі, там, самалёту на самалёт, самалёту на цягнік. Калі нешта адмянілася, хто за гэта адказвае? Ці прызнаюць авіякампаніі вось гэтыя ланцужкі? І другое пытанне адразу. Форс-мажор. Што гэта такое і калі ён адбываецца? Вот, калі ласка. Ну так, ну перадусім, другое пытанне будзе хутчэй. Форс-мажор гэта тыя выпадкі, калі авіякампанія не адказвае. Ну, бо ад яе, умоўна кажучы, няма вось гэтага ўплыву на сітуацыю. Гэта найчасцей нейкія экстрэмальныя выпадкі пагоды, напрыклад, там цунамі, напрыклад, гэта нейкія выпадкі не раім, так, палітычнага кшталту, напрыклад, ваенныя дзействия, ваенныя нейкія такія сітуацыі. То бок тады сапраўды авіякампанія не адказвае, авіялінія за гэтыя выпадкі. Але тое, што тычыцца вось гэтых ланцужкоў, то скажу так, у практыцы, канешне, найлепш купляць так званы з'яднаны білет. То бок, калі у вас ёсць нейкая перасадка, купляць яго ў межах аднаго білету. Гэта, канешне, родзіць абавязак таксама сесть на наступны самалёт, каб як бы таксама мець працягласць гэтага вось білету. Але тым не менш, гэта плюс, таму што ў практыцы потым трэба будзе змагацца з тым, каб на агульных, менавіта у агульным трэку юрыдычным дамагацца нейкай кампенсацыі. Гэта годы, гэта суды, і гэта тая зазвычай вось такая колькасць, умоўна кажучы, кампенсацыі, за якой найчасцей не варта змагацца, як бы ў практыцы. Я зразумеў, ці правильно зразумеў, што лепей ўсё-такі адзіны нейкі білет, чым на гэтым жа маршруце некалькі розных... Я дадам толькі вельмі каротка адну рэч, калі у вас вось гэты спалучаны квіток, і ў мяне здарылася раз сітуацыя, што я не села на першы самалёт, і другі, ведаеце, адмяняецца адразу, а я пра гэта не ведала, сидела в аэрапорце, чакала, і меня потым не пусцілі самалёт. Таму, дарагія нашыя гледачы і глядачкі, ведаеце, што варта стаяць за сябе за ўласныя правы, ведаць уласныя правы, і гэтаму нас вучылася сёння нашая госця, юрыстка, сузаснавальніца ініцыятывы партызанка Ганна Маціевска. Дзякуй табе велізарна, Ганна. Дзякуй таксама. А гераіня нашага наступнага сюжэта таксама можа нас навучыць мноству карысных рэчаў. Напрыклад, важным сустрэчам з сабою. Меня зовут Ульяна. Я занимаюсь живописью, керамикой и преподаю живопись и керамику. У меня высшее образование, как ни странно, как керамиста. Я работаю по профессии. Моя главная цель как педагога, наверное, во-первых, образовывать, рассказывать про то, что такое мир искусства, что он из себя представляет, потому что хочется, чтобы больше людей понимало, как смотреть на картины, и что такое, в принципе, вот этот мир искусства. Хочется давать людям возможность развивать свой личный голос через творчество, то есть как бы обнаруживать себя, искать себя. Живопись – прекрасный медиум, чтобы
встречаться с собой. То есть не столько рисовать картинки, там, нарисовать лимончики, не знаю, нарисовать моречко, сколько создавать образы, говорящие образы, которые исходят глубоко изнутра. Я как бы являюсь вот организатором, педагогом, бухгалтером, столером и всем остальным мастерской, которую назвала «Спев земле». В принципе, уже в студенчестве я поняла, что хочу преподавать и нести вот это вот впечатление, соприкосновение с искусством для людей. И когда я закончила универ, меня отправили на отработку. Там я работала 2 года, и там родилось название «Спев земле». В своей мастерской, да, я работаю по направлению керамики, по направлению живописи, то есть это 2 направления. У меня вот здесь вот в этом помещении есть 2 пространства, и оно очень хорошо отлюстровывает, как бы как оно есть на самом деле. Там у меня керамика, тут у меня живопись. И на керамике это больше про соприкосновение с живым материалом, про какое-то исследование тактильное, про расслабление. А здесь уже, как я шучу, вон туда, это там девочка уже, то место, где мозги вытекают, там, не знаю, из ушей, из ноздрей, потому что здесь уже такое больше какое-то психологическое, начинаются процессы именно познания, поиска, эксперимента. Там тоже есть эксперимент на керамике, но он такой более игривый, более легкий. И там, мне кажется, материал глины, он все-таки не такой, я не могу цензурно сказать, суковатый. Не такой суковатый, как живопись. Живопись, она такая с характером. Глина тоже с характером, но помягче. Ну, бачиш, кажуть, што мы памягче, ну не ведаю, але праз гадзінку даведаемся больш. Так, праз гадзіну даведаемся, навошта Ульяна вучыць сваіх курсістаў будаваць дачыненні з зямлёй і нават адчуваць энергію вады. Карысна. А пасля лисички, пасля дажджу растуць карацей, множацца ваши каментары. І, дарагія сябры, мяне вельмі цікавіць, сёння такая інтэнсіўная праграма, не паспела вам напісаць нічога і пракаментаваць, таму, Андрей, раскажы, што пішуць. А вось каментатары нашыя былі вельмі актыўныя. Тэма, відаць, трапіла ў самае сэрдушка. Вау. Пішуць нам, што лісічкі сёлета утопія. А вось, калі пашанцуе, будуць і баравікі, і бабкі, і падасінавікі. Грыбы парасоны, вось гэта лепшыя, пішуць нам. По коштах у Барысаве у краме гародніны лісічкі па 17 рублёў за кілаграм прадавалі. А як паляжалі, то ўжо і па 13. Ну, маленькія, да. Сейлы, распродажы. А вот і народная мудрасць. Усе грыбы ядомыя, толькі некаторыя адзін раз. Не карыстайцеся гэтай мудрасцю. Правярайце на сабе, не паказвайце на сабе. Просто давярайце нам, да. Людзі ідуць у лес з вялікімі кашамі. Кошт скупшчыкаў падае адразу, як толькі настае сезон, і грыбоў багата. Так, вот, в сваім матэрыяле мы пра гэта распавядалі. А вось што будзе рабіць Валошка. Пагляджу раніцу з белсатам, паеду на базар, куплю маладой бульбы, лісічак. Будзе смачная вячэра. Я думаю, што я вось гэта зраблю таксама, толькі, мабыць, на абед. Вельмі цікава. Вельмі цікава, вось ці ёсць сярод нашых гледачоў такія ж аматары вось гэтых дажджавікоў, галавачоў, як я. Напішыце. І напішыце пра свае улюбёныя стравы з грыбамі. Вось што вы асабліва любіце, вось бульбачка з грыбамі, з лісічкамі. Супер проста. Так, бо у нас шмат каментараў пра тое, што галоўнае, калі ідзеш па грыбы, гэта сам працэс. А вось пра стравы нам, на жаль, пакуль што ніхто нічого не пісаў. Так што трэба паправіцца і напішыце яшчэ пра стравы. Яшчэ адзначым, што галоўнае, не рваць грыбніцу, нам пішуць. Лепш пакінуць частку грыба. Растуць паўсюль лісічкі ў месцінах і так далей. І лепш яшчэ раяць акуратна выкручваць іх. Вось, памятайце, што спадар Владзімир казаў, што можна і падзякаваць лесу за той дар, які атрымліваць, і скарыначку захапіце хлеба. Вось такія класныя парады. Андрей, дзякуй вялікі. Спадарца, слухаю музыку, а абмяркую новы пакет санкцыяў супраць Беларусі і даведаемся, як зарабляць на тык-току у наступнай частцы праграмы.
чаго працягваеш гуляць у гульню на смактошу, кроў табе пакусываючы юн наводшу дзесь марную жыццё, але ведаеш, усё ж не тое, нясю. Осторожно абіраеш словы, нельга усміхацца незнаёмым, і ўсё гэта адбываецца па коле. Пакуль сэрца не даклічацца да волі, а воля, воля, воля дзесьці там. Ігнаруеш, дадаеш яе ў спам. Тэрмінова трэ чара вызвалення, без сумневаў. Убавь, сестра, мараленьку чаранцу просьма. Мараленьку чаранцу просьма, просьма, просьма. Мараленьку чаранцу просьма. Мараленьку чаранцу просьма, просьма, просьма. Дзень прыгажосць за акенцам, зімовы водар птушкі ляцяць за мяжу. Табе з імі, можа, не захоўваю каханне, першае захапленне. Веру, што будуць змены, але чамусьці будуюцца сцены. Сваё газавае святло ключа, ой, ты палец лайну, і штодзённа сілкуецца ад тваёй крыві, пакуль сэрца гліча. Што вартае волі, а воля, воля, воля дзесьці там. Ігнаруеш, дадаеш яе ў спам. Тэрмінова трэ чару вызвалення, без сумневаў. Убавь, сестра, мараленьку чаранцу просьма. Мараленьку чаранцу просьма, просьма, просьма. Мараленьку чаранцу просьма. Мараленьку чаранцу просьма, просьма, просьма. Вай, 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 куды заплылі, а дзень усё змокла, галовы сухія, амаль утапіліся, кідайце кола. А то я пачую апошнія слова. Воля, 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 дзесьці там. Ігнаруеш, дадаеш яе ў спам. У цярплівасці застаўся адзін крок, уночы кудысьці згінуў незнарок. Мараленьку чаранцу просьма. Мараленьку чаранцу просьма, просьма, просьма. Мараленьку чаранцу просьма. Мараленьку чаранцу просьма, просьма, просьма. Найлепшая раніца гэта раніца ў кампаніі прыемных, разумных, прыгожых і таленавітых людзей. І таму так радыя мы сустракаць сёння з вами, дарагія нашы. І радыя, што вы выбіраеце нас. Аліна Коўшык і Анатоль Шырвель дасылаюць усім вітанні, а калі ніколі нават зараджаюць ваду праз экраны. Ну, это быў жарт. Ну, давайте паглядзім, што мы для вас падрыхтавалі на другую частку нашай сённяшняй праграмы. Калі ёсць у свеце вырай, то гэта Коста-Рыцкі край. Саша Гойшык правядзе па райскіх пляжах і велічных вулканах. Героі тайны нечаканасці лонданскага метро пабачым усё гэта на ўласныя вочы разам з гераіняй праекту «Від на жыхарства». Густ ці смак Віктар Шукіловіч патлумачыць, адкуль растуць ногі ў распаўсюджанай памылкі навічка. Ну, а мы і з густам, і з смакам працягваем распытваць вас пра грыбныя ўраджаі, колькі кошыкаў вы ўжо назбіралі, дзеліцеся, ці маеце патаемныя грыбныя мясціны. Ну і вось пра рэцэпты я пытала, што найбольш любіце з грыбамі. Ну, а я пытаюся пра экзатычныя грыбы, пра галава, чи яшчэ што-небудзь такое незвыклае для астатніх, тое, што вы збіраеце і ядзіце, і ніхто не ведае, што гэта ядомае. Кажуць, што пірог з грыбамі, еш пірог з грыбамі, а язык трымай за зубамі. Гэта мне, да? Пра ўраджайныя мясціны нам наўрад ці напішуць, я думаю. Ну, але мы славілі спадара Владзіміра на слове, што ён забярэ нашу рэдакцыю, пакажа гэта мясціны. Так што спадзяемся, што так атрымаецца. Вельмі чакаем вашых каментараў у інстаграме. Адрас вы бачыце на экране. Таксама на ютуб-канале Белсат Лайф і на афіцыйных старонках Белсату, Фейсбуку, аднакласніках, карацей, ну проста паўсюль. А тых, хто нас глядзяць з Беларусі, рабіце гэта з галавой, з VPN-ам і адмысловымі нікамі. Тым часам Саша Гойшык дасылае нам прывітанні з Коста-Рыкі. Ані лісічак, ані баравікоў ён там не бачыў, але знайшоў, Аліна, шмат іншых цікавостак. Не здзіўляюся. А ці ведалі вы, што назва краіны Коста-Рыка літаральна азначае багаты бераг? Такой фантастычнай прыроднай разнастайнасці няма больш нідзе ў Цэнтральнай Амерыцы. Райскія пляжы, таямнічыя джунглі і велічныя вулканы, а таксама развітая гаспадарка і выдатная турыстычная інфраструктура, высокі ўзровень бяспекі і сапраўдная дэмакратыя. Прывітанне, сябры!
Я Саша Гойшик, і мы працягваем вандраваць вакол свету на раніцы з Белсатам. Сёння мы адправімся ў Коста-Рыку, самую турыстычную, расслабленую дзяржаву Цэнтральнай Амерыкі. Яна нават уваходзіць у топ-10 самых шчаслівых краін свету. У Коста-Рыку не проста сцікаюцца турысты з усяго свету, але нават перасяляюцца пенсіянеры з США і Канады, шукаючы спакой і цеплыню. Нацыянальны слоган краіны «Пура віда», што азначае «чыстае жыццё». Гэта не проста словы, а жыццёвы лад і філасофія, што вучыць жыць проста, з удзячнасцю і ў гармоніі з прыродай і людзьмі. І чым глыбей ты прымаеш яе сэнс, тым больш разумееш. Пура віда – гэта не тое, што табе даюць, а тое, што ты адкрываеш сам. Два ўзбярэжжы – Ціхі акіян і Карыбскае мора. Тут можна сустрэць світанак на адным беразе, а захад на другім. Коста-Рыка займае ўсяго 0,03% зямной паверхні, але тут жыве 5% гатункаў усіх жывёл і раслін планеты, а сярод іх асобна вылучаецца мімімішны лінівец, сімвал мясцовага рытма і расслабленасці. Больш за чвэрць тэрыторыі Коста-Рыкі – гэта ахоўныя прыродныя зоны і нацыянальныя паркі. Каля 98% электраэнергіі атрымліваецца з аднаўляльных крыніц. Гэта адна з самых экалагічных краін свету. У 1948 годзе краіна адмяніла сваю армію. Гэта было замацавана ў Канстытуцыі, і з таго часу Коста-Рыка вядома як краіна міру. Праўда, пад неафіцыйнай аховай з боку США. І замест арміі ўлады ўкладаюць грошы ў адукацыю і медыцыну. Асабліва мяне ўразілі шматлікія праявы салідарнасці з Украінай у сталіцы Коста-Рыкі. Аўтобусныя прыпынкі і білборды з жоўта-блакітнымі колерамі. Гэта прыемна ўразіла, але час рухацца далей. Мяне ўжо чакае Панама, дзе скончыцца панамерыканская шаша. Падрабязней пра мае костарыканскія прыгоды чытайце на нашым сайце belsat.eu. І заставайцеся на раніцы з Белсатам. Латинская Америка, ну а дакладней некаторая яе частка Беларусь любіць. А вось Еўропа на тыдні прыняла 18-й пакет санкцый супраць нашай краіны. Чым гэта пагражае простым беларусам, высветлім у калегі вядоўцы праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александра Кныровича. Вітаю, Саша. Прывітанне. Добрага ранку. Ну вось некаторыя еўрапейскія палітыкі, у тым ліку кіраўніца еўрапейскай дыпламатыі Кая Калас назвала новы пакет самым жорсткім. Што там жорсткага і як гэтая жорсткасць паўплывае на гаманцы беларусаў? Еўрапейская жорсткасць. Ну, так званая еўрапейская жорсткасць ужо ў 18-м пакеце все ўплывае ніяк не пашкодзіць беларускай эканомікі, калі мы распавядаем пра гэта як пра некую мэту ўсё ж такі. Так? А калі ж казаць больш дакладна пра 18-й пакет санкцый, то, канешне, некаторыя іншыя СМІ, не Белсат, за некалькі тыдняў распавялі, што будзе жорсткая забарона на працу цалкам з усімі беларускімі банкамі. І гэта, канешне, было б катастрофа, гэта была б катастрафічна цалкам, таму што гэта азначала супыненне суадносін паміж еўрапейскім звязам і Беларусію, а яны зараз некалькі мільярдаў долараў, 8 мільярдаў долараў. Все яшчэ наш еўразвяз гэта трэці партнёр Беларусі ў знешнім гандлі. Таму, дзякуй Богу, гэта інфармацыя не пацвердзілася, і мы можам зараз сказаць, што тое, што датычыць Беларусі, гэта санкцыі супраць 6-8 банкаў, і гэта тыя банкі, якія ўжо былі пад санкцыяй. Санкцыі супраць беларускіх банкаў пачаліся не ў 21-м ці ў 20-м годзе, а ў 22-м годзе, калі распачалася вайна. І тады было некалькі банкаў, які дапамагалі абыходзіць санкцыі. І ў першую чаргу гэта, канешне, Белгарпромбанк, Белінвестбанк, Дабрабыт, які добра знаёмы нашым гледачам, і некалькі расійскіх банкаў. І вось супраць гэтых банкаў, канешне, і супраць банка развіцця і супраць нацыянальнага банку, санкцыі удакладняюцца. Яны становяцца больш жорсткім, ім будзе значна цяжэй працаваць у еўразвязе, але гэта не азначае, што ўся банкаўская сістэма, якая зараз налічвае 20 ці 21 банк, як палічыць, будзе пад гэтымі санкцыямі. Таму я бы не чакаў чагосьці такога катастрафічнага менавіта для нашых гледачоў. Ну і цудоўна. Дарэчы, у сацыяльных сетках людзі, вось якраз такі кліенты Дабрабыта, Белаграпромбанка, Белінвестбанка, банка развіцця хвалююцца, што зараз
зараз будзе з іхнімі карткамі? Потому што мы ведаем, раней гэтыя якраз банкі былі там адлучаны ад сістэмы SWIFT, а зараз вось людзі, асабліва хто аказаўся ўжо тут на адпачынку, такія, а што з карткамі будуць, не будуць яны працаваць? Но они ввогуле не павінны працаваць далей. Ну, ввогуле зараз все выглядае так, што суадносіны з гэтымі банкамі забаронены, таму калі вы аказаліся ў такім становішчы і вось в адзін дзень будзе выключана гэтая картка, яна будзе выключана. Ну, з беларусы з гэтым уже сутыкаліся ў 22-м годзе, я нагадаю. Аднак усё ж таки прайшло 3 гады, і беларусы прызвычаіліся, як заўжды, беларусы да чагосьці прызвычаіліся. І, канешне, ёсць банкі, якія працуюць у Еўропе. Мы ведаем, што Прыорбанк, наш адзіны банк, які з топ-10 беларускіх банкаў не належыць ні беларускай дзяржаве, ні расійцам. Так вось карткі гэтага банку працуюць і сёння ў еўразвязе. А еўрапейскія карткі працуюць у Беларусі? Еўрапейскія карткі працуюць у Беларусі, але наконт іх ёсць вялікія абмежаванні. Мы памятаем, што напярэдадні чарговых як быццам выбараў 25-го года былі введзены абмежавання, яны былі ў снежні, і яны былі вельмі жорсткія на тую суму, якую можліва сняць, збанкаваць за адзін дзень у гэтых банках. Таму карыстацца гэтымі карткамі можна, але в вельмі такім малым аб'ёме. А вось іншыя банкі беларускія, неяк санкцыі гэтай паўплываюць на іх працу, на іх кліентаў? Увогуле, ну, можа ёсць санкцыянаваных банкаў, да ты які не санкцыянаваны? Можа ёсць нейкі там банк, который в доміку, і яго карткі працуюць усюды? У нас ёсць некалькі банкаў, якія выглядаюць менавіта так, як банкі ў доміку, якія вельмі павольна, спакойна, але працуюць у шмат якіх краінах, і гэта, канешне, не буйныя беларускія банкі. У нас ёсць некалькі іншых банкаў, не будзем называць, каб не паліць хату, як кажуць. У нас все ж таки мы ж... Я ўсё ж таки спадзяюся, што беларусы будуць выязджаць за мяжу, будуць прыязджаць да еўразвяза, будуць карыстацца гэтымі карткамі. Ёсць у нас такія банкі, і, канешне, з пункту гледжання еўрапейскага звяза я б казаў, што не трэба больш санкцыяў, трэба больш шчыльна сачыць за тым, як выконваюцца гэтыя санкцыі, таму што мы, не гледзячы на абмежаванне SWIFT, ўсё ж таки беларускія банкі працуюць, але працуюць па вельмі складаных схемах. Паколькі у нас практычная праграма, мы вельмі любім даваць парады нашым гледачам. Я думаю, што все яны іх і вельмі чакаюць. Ці варта чакаць таго, што вклады ў беларускіх банках могуць быць занадта рызыкоўныя, вось асабліва ўлічваючы вось гэты чарговы пакет санкцыяў? Ці варта забіраць грошы з беларускіх банкаў, ну там хаваць у банку уласную, ці яшчэ штосьці іншае выконваць? Ведаеце, зараз вельмі дзіўнае становішча, і я бы не казаў у звязку з менавіта з гэтым пакетам санкцый. Я б казаў аб тым і прапанаваў бы нашым гледачам все ж таки паглядзець на тое, што адбываецца на рынку з інфляцыяй. Мы зараз бачым вельмі вялікую і такі вельмі хуткі разгон інфляцыі. Мы за першыя 6 месяцаў пры плане ввогуле на год 5%, мы ўжо атрымалі 5,4%, а ў гадавым вымярэнні 7,5%, а па прадуктах харчавання больш за 10%. І таму глядач, які мае беларускія грошы, ён, канешне, калі ён несе да банку, ён бачыць, што па валюце амаль 0, а па беларускіх рублях там 13%, 14%. Яго, конечно, вялікае жаданне пакласці вось пад гэтыя адсоткі вялікія сёння ў банк. Нема перспектывы, как абнуліліся гэтыя грошы, але я ўсё ж таки прапанаваў вельмі сачыць, што інфляцыя зараз будзе абганяць і гэтыя самыя вялікія адсоткі. І таму трэба вырашаць, як вы жадаеце выгуляць з дзяржавай гэтую гульню, хто што абгоніць. Будзе больш падаражэнне гэтых тавараў. Вы інфляцыю ці на вас? Вы інфляцыю ці на вас. Ну, для таго, каб гуляць, трэба быць спекулянтам, трэба гуляць на вялікія грошы. Все ж таки, калі у вас асноўная мэта гэта захоўваць некую стабільнасць, то, канешне, трэба вось аб гэтым паразважаць. Ну і другое пытанне. У нас зараз дзіўная Беларусі сучаснасць, таму што мы бачым, як долар патаннеў, дзякуючы працы Трампа. Добры, за 5 месяцаў ён здолеў убраць 10% з долараў, суадносін долары і еўра, і таму я, канешне, прапанаваў бы і далей сачыць хутчэй за еўра, як болей стабільнай валютай, чым за Трампам, чым за доларам, які прывязаны да Трампа зараз. І кажуць, у Беларусі
Гроши заканчиваются, пора менять валюту. Ну, добра, банки банками. А что с промысловостью будет? Ведаем, что под санкции потрапил Аршанскі завод Легмаш. Это буйны працадаўца для жыхароў Воршы. Як Александр падаецца, гэта адаб'ецца неяк на людзях, якія там працуюць. Ну, от конкретна прадпрыемства. Я зноў прапанаваў бы не глядзець на гэта з боку санкцыяў. Потому что санкции, конечно, санкции это патрэбныя рэчы, калі мы там спрачаемся аб тым, трэба санкцыі ці не трэба санкцыі, мы разумеем, што Еўразвяз павінен рэагаваць на тое, што Беларусь удзельнічае ў вайне праз прамысловасць. Ён павінен паказваць гэтую чырвоную картку, і няма ніякіх іншых падыходаў, таму што нельга удзельнічаць быць судзельнікам у агрэсіі. Але ж небяспека для тых людзей, якія жывуць і працуюць у Воршы, працуюць на гэтым Легмашы, не з боку Еўразвяза. Зараз у нас найбольшая небяспека, калі мы глядзім на тое, што адбываецца ў Расіі, і мы глядзім, як у Расіі зжымаецца гэтая прамысловасць, як падае попыт на беларускія тавары, і все тое, што было пастаўлена, ведаеце, Лукашенко як у казино. Прыйшоў, паставіў все наши грошы на чырвоныя. У нас была толькі Расія. І зараз Расія ахлаждаецца, і мы бачым, што найбольшая небяспека для жыхароў, у тым ліку і Воршы, прабачце, тое, што зжымаецца расійскі заказ, і ад гэтага у іх будзе міні-грошы, міні-заказаў, міні-працы. Тем не менш, я бачу, што шмат якія беларускія кампаніі реально пераарыентаваліся. Я хацела сабе набыць лідскія кеды, скажу шчыра, зазірнула і зразумела, што кампанія цалкам пераарыентавалася на расійскі рынок, прынамсі іх сайт. І я ведаю, што такіх шмат, у тым ліку розныя тэкстыльныя беларускія кампаніі. То бок усё ж такі гэта пераарыентацыя адбылася, і шмат працуюць там, таму што няма іншага выйсця, правда? Конечно. Тым не менш, у гэтым яшчэ хочу вярнуцца трохі да гэтага санкцыйнага пакета. Забаранілі калійныя ўгнаенні цалкам прадаваць у Еўразвяз. Наколькі гэта крытычна? Мы разумеем, што калійныя ўгнаенні гэта такая стабільная крыніца заробку для дзяржавы, для рэжыма ў тым ліку, і што гэта тое, чаго яны найбольш баяліся і не хацелі згубіць. Наколькі важны еўрапейскі рынок тут для калійных угнаенняў, ці ўсё ж такі можна гэта кампенсаваць у той жа Афрыцы, у той жа лацінскай, напрыклад, Амерыцы? По-моему, там не толькі калій, там, по-моему, усе угнаенні з Беларусі забаронены да паставак на Еўразвяз. Ну, трэба растлумачыць, што ўсё ж такі Беларусь не прадавала калійныя ўгнаення ў Еўразвяз, і гэта асобная тэма вельмі балючая для беларускай дзяржавы, таму што галоўнай санкцыя была забарона транзіта праз Клайбеду. І мы зараз бачым, як увесь беларускі калій едзе праз Расію і едзе з вельмі высокімі выдаткамі на гэты транзіт. Транзіт праз Літву быў значна таннейшы, і гэта таксама азначае, што ён не едзе да Бразіліі, ён едзе толькі ў Кітай, а ў Кітаі вялікая канкурэнцыя, і таму Беларусь страчвае ў цане. Был такі даклад КДК аб тым, што мы прагназавалі прадаць па $460 у 23 годзе, а прадалі па 180. І гэта вось гэты ўплыў. Гэта ўплыў таго, што мы гандлюем толькі з Кітаем па калійным угнаеннях, і гэта вельмі дрэнна цалкам для эканомікі Беларусі. Ёсць асобная пазіцыя, гэта азотнае угнаенне. І вось гэта вельмі цікава, таму што, нягледзячы на ўсе санкцыі, азотныя угнаенні беларускія і расійскія займалі вялікую частку еўрапейскага рынка, і гэта частка расла. Чаму? Таму што гэтыя угнаенні вырабляюцца з газу. Там 60-80% гэта газ, і мы разумеем, што газ у Беларусі і ў Расіі, ён у 3 разы таннейшы, чым газ у Польшы ці Германіі. І таму гэтыя ўгнаенні мелі вялікую маржу, вялікі такі запас па цане і былі вельмі выгадны для еўрапейскіх гэтых самых сельгоспрадпрыемстваў, і таму гэта найперш удар па гэтай частцы. Гэта будзе балюча для агротнага азота, там вакол яго шмат чаго адбываецца, але гэта будзе і заўважна і ў Еўропе. У нас яшчэ былі пытанні, Александр, да цябе. Вось, што рабіць беларусам, купляць грэчку ці валюту і гэтак далей. Але я папрашу цябе, каб ты пра гэта напісаў на сваім блогу на Белсаце, альбо ў сваёй праграме расказаў. Да, альбо ў атмасферы. А мы ідзем далей, Мы хочам трымацца самага лепшага і трымацца гэтага слоган праекту «Від на жыхарства». Сёння завітаем да нашай зямлячкі ў Лондан.
Я начала вязать крючком, потому что это очень хорошее медитативное занятие. И ты также можешь это делать в метро. В Лондоне можно очень легко провести час, 1,5 часа в метро, easy. Очень часто не хочется в очередной раз смотреть в телефон или пытаться смотреть не на человека, сидящего перед тобой. Вязание крючком, мне кажется, это самое компактное хобби, которое можно принести с тобой в метро. Про лондонский транспорт можно написать отдельный пятитонник. Каждый раз, когда ты едешь на работу, что-то случается. У нас очень часто люди просто падают на рельсы, по своему желанию, не по своему желанию. Поезда часто опаздывают, часто поезда отменяются, ломаются. Было анонсмент, что на путях листья, и ты думаешь, в смысле на путях листья? В смысле не можешь никуда поехать? Недавно была история, что поезд застрял просто посередине из-за сваленного дерева. Окей, fair enough. Но он также не мог поехать обратно, и люди просто были в этом поезде без туалетов, пару часов. Сейчас мы находимся на Liverpool-Street Station. Это одна из самых больших станций, которая есть в Лондоне. В год ею примерно пользуются 120 миллионов человек. В метро можно увидеть кого угодно, что угодно, и, в принципе, тебя никто не будет судить, все настолько заняты своими делами. Поэтому, если ты будешь голый в метро, это я тоже видела, никто ничего тебе не сделает. Я видела людей, которые курят сигареты, я видела людей, которые просто поют во всю глотку. Очень часто можно увидеть звезд. Например, мои друзья видели Хью Гранта, я видела Рами Малика, и они просто пользуются метро, как все остальные нормальные люди. Это очень интересное место, где твой класс, твой цвет, твои предпочтения совершенно никого не волнуют. Я телефон свой всегда выгуливаю на поводке. Очень часто у нас в метро, на улицах телефоны могут просто тырить. Сейчас очень распространено, когда просто к себе подъезжают люди на велосипеде и выхватывают из себя это просто с руки. Цалкам рэпартажы «Від на жыхарства» глядзіце ў чацвяргі ў эфіры Белсату, а таксама шукайце іх на канале Белсат Лайф у Ютубе. Андрею, ты прыйшоў да нас, вось, і, напэўна, ведаеш, як адцягнуць людзей ад інтэрнэтаў. Не толькі ведаеш, што ў інтэрнэце, але ведаеш, што рабіць па-за інтэрнэтам. Раскажы нам, падзяліся. Троху з Андрэем ідзіць. Пра офлайн жыццё вам распавяду. Першая гэта старая новая лакацыя. Старадаўняя сядзіба 19 стагоддзя у вёсцы Краскі пад Ваўкавыскам. Мабыць, вы гэта ведалі. З вежай, фасадам, абітым плюшом. Гэта доўгі час, яна была закінутая. Але цяпер тэрыторыю афіцыйна адкрылі для наведвальнікаў. Фота з месца не раз ужо вірусна разыходзіліся ў інтэрнэце, вы, напэўна, іх бачылі. І не дзіўна, бо выглядае гэта ўсё як сапраўды казка. Пакуль што прайсці ўнутр асабняка гэтага не можна, але з выходных з 10 раніцы да вечара можна пагуляць вакол, ацаніць архітэктуру, паслухаць гісторыю і нават можна застацца на ноч. Кошт даволі вялікі, ад 400 рублёў да 700. Вось, калі ласка, калі вы хочаце абнавіць свае аватаркі в Инстаграм, Одноклассниках, ВКонтакте, чи дзе там ёсць яшчэ, калі ласка, прыязджайце на Гарадзеншчыну і глядзіце за такой прыгажосць. Ты як пачаў казаць пра сядзібу чаргу, я думаю, боже, опять нешта отобрали або продалі. Ну, бо там нешта знеслі а тут так такая хорошая навіна. Карыстайцеся магчымасці, сябры. Ну і тады пабылі троху ў Беларусі, распавяду вам, дзе можна пабываць за мяжою. Калі сэрца прагне роднай мелодыі, ёсць месца, дзе яна гучыць. Распавяду пра месца, куды беларусам, которые часто вандруюць, абавязкова трэба зайсці за мяжою. У самым сэрцы Тбілісі, у душэўным радіё-кафе, неверагодная сустрэча адбылася, якая знятая была на плёначку. Зараз мы вам яе пакажам. Жанчына за піяніна сыграла для беларускіх гасцей вядомую і улюбёную на мелодыю. І вось калі ты знаходзішся за 1000 кіламетраў ад дому, але ўсё-такі здаецца, што ты у Беларусі. Давайте паглядзім і адгадаем гэтую мелодыю з 20 нот. Вось гэтая шыкоўная кавярня, вось гэтая шыкоўная мелодыя. Ці пазналі, калегі? Абсолютно. Так што вось, паважаныя беларусы, часта я ведаю, нашыя людзі ёсць у Тбілісі, у Грузіі. Абавязкова завітвайце ў радыё-кафе паслухаць беларускай музычкі. Вот так вот нам тут на вухо кажуть, что мы мусим сканчивать. На жаль, сябры, але я думаю, что у нашем инстаграме Андрей можа распавесці, куды яшчэ варта завітаць на гэтых выходных. Ну и что у нас далей у праграме? Нагледжанасць сваю мы ўдасканалілі, будзем развіваць густ у тым ліку і да роднай мовы. Людзі, якія пачынаюць размаўляць па-беларуску,
надзвычай часта робяць памылку ва ўжыванні словаў густ і смак. Гавораць. У гэтага гамбургера дзіўны густ. Або Віктор, у цябе добры смак у адзенні. І я не ведаю ў такіх выпадках плакаць або смяяцца. А ўзнікае такая блытаніна таму, што людзі, якія пераходзяць на беларускую мову, часцей за ўсё пераходзяць з расейскай. І першую парою самі сабе перакладаюць словы ў галаве перад тым, як сказаць. І рэч у тым, што расейскае «вкус» перакладаецца на нашую мову і як густ, і як смак. Бо я ж вам даўно казаў, што нашая мова самая багатая ў свеце, і на кожнае расейскае слово мы маем 2 сваіх, а то і 5. Дык вось, перакладаючы расейскае «вкус», важна выбраць слова, якое пасуе, бо густ і смак маюць зусім розныя значэнні. Запомніце, смак ад слова «смакаваць». Гэта значыцца, слова «смак» мы ўжываем ва ўсіх выпадках, звязаных з ежай. Добры смак, салёны смак, салодкі смак, любімы смак. І правільна будзе сказаць, гэты гамбургер мае дзіўны смак. Гэта значыцца, нешта з ім не тое. А вось слова «густ» мы ўжываем у значэнні ўласцівасці чалавека добра разбірацца ў нечым. Вы ж, напэўна, чулі слова «густоўна». Гэта значыцца добра падабрана, вытанчана, хораша. Таму мы скажам: «Кацярына, ты так добра адзяешся, у цябе выдатны густ». Нельга сказаць «у цябе добры смак», бо тады выходзіць, што мы гэтага чалавека спрабуем на смак. Скажам толькі «у вас добры густ», бо вы разбіраецеся ў нечым. Карацей, сябры, калі вы глядзіце перадачу «Мова на нова», то ў вас цудоўны густ. Таму запасайцеся папкорнам з любімым смакам. Далей будзе толькі цікавей. Вось будзе цікавей і абавязкова яшчэ вельмі цікава будзе ў нашай праграме. А «Мова на нова», канешне ж, на канале Белсат Лайф у Ютубе. Глядзіце, каментуйце і пераглядайце, яшчэ раз, гэта варта таго. А зараз мы пагутарым пра іншую сацыяльную сетку, не пра YouTube, а пра яго галоўнага канкурэнта ў Беларусі і нават самую папулярную цяпер соцсетку ў нашай краіне. Сакрэты грошай тык-току раскрывае заснавальніца крэатыўнага агенцтва «Эксланд» Маргарэта Прохарчык. Добрый дзень, Марго. Доброй раніцы. Прывітанне, вельмі рада, што ты завітала да нас. TikTok спачатку падавалася, што гэта сетка для моладзі. Там сидзелі дзеці, а зараз, аказваецца, сядзяць усе, правда? Як і чаму TikTok стала соцсеткай нумар 1? Што так прыцягвае і прываблівае людзей у TikToku? Ну, па-першае, гэта хуткі фармат. Зараз, ну, не толькі зумеры, а насамрэч усе людзі патрабляюць такі хуткі контент. Калі раней мы там чыталі вялікія артыкулы, там глядзелі навіны, зараз хвіліна максімум для ўспрыняцця інфармацыі. І TikTok з гэтым спраўляецца на 1000%. Ну, для нас, для тэлевізіёншчыкаў, 1 хвіліна – гэта нармальны фармат навіны, але вось для большасці людзей гэта, канешне, вельмі сціслы расповед. Давай так. Чалавека няма старонкі на YouTube, альбо яна ёсць, але там ні падпісчыкаў, нічога, ён проста заходзіць лайка, і раптам такі вот Анатоль задумаўся: «Хачу свой TikTok». З чаго пачынаць? Ну, па-першае, трэба абраць нішу. Гэта вельмі важна, з якой тэмай ты хочаш працаваць у будучыні. Таму што посціць ўсё, гэта такі, як Інстаграм будзе для сябе, але калі мэта ёсць нарасціць падпісчыкаў, каб аккаунт потым прыносіў грошы, то трэба абраць нішу і у ёй працаваць. Ну, то бок, прапісваць сцэнары для відосаў, не толькі трэнды публікаваць. Таму што, ну, калі проста посціць смешнае відэа, то гэта скончыцца проста смешнымі відэа. І ўсё на гэтым. Першы поінт.
Вибрати нішу. тему. Далі. Вибрати нішу. А які теми популярні? Одразу скажемо. Ну, наприклад, популярно на що ўсё. варто, Я худею. варто звернути увагу? Популярно ўсё, то бок і мастацтва, і ну то бок можна распавядаць, які ты класны журналіст, напрыклад, вядоўца. Таксама гэта будзе залетаць. Можна зрабіць кухня Белсата, закадровый фон. Так, починаем новый тикток. Глянь, як быццам бы жартам задаў пытанне, а Марго мне дае Гэта павінна быць шчыра. канкрэтны маркетынгавыя парады, я бачу. Гэта павінна быць шчыра проста. І ўсё. Распавядаць пра тое, што ты ведаеш, што ты умееш рабіць, і то бок цікава абсалютна ўсё. А як быць падпісчыкамі? Як набраць першую 1000, 2, 10, 100, 120 тысяч? Ну вось тут насамрэч складана і ёсць розныя варыянты. Зноў жа пра шчырасць я кажу, да. Ну, калі капіраваць заўсёды іншых людзей, то шанец, канешне, малы. Ну, можа быць тренд, які заляціць там на вялікую колькасць праглядаў, але ёсць нюансікі. Ну і па-другое, першы са старта трэба публікаваць контент пастаянна. Гэта кожны, не проста кожны дзень. Можна публікаваць 5-7 тыктокаў у дзень. Ты нічым іншым не займаешься, толькі эти тиктоки. Ну, але ж все залежыць зноў ад нішы. Калі мы проста размаўляем на камеру, там гатуем ежу, там фарбуемся, ёсць такія фарматы ў тыктоку, яны зараз сыходзяць, але так, ну, яно яшчэ застаецца пакуль што. То гэта проста, і там мантаваць ну, асабліва не трэба. Але ёсць складаныя фарматы, і тут можна выходзіць там у эфір, напрыклад, раз-два на тыдзень, да? Але ну, са старта я рэкамендую рабіць гэта часцей. Мы вось ведаем, все кажуць, што на тыктоку можна зарабляць. Як гэта зрабіць? Колькі трэба мець падпісантаў, колькі трэба піліць контента гэтага так 6 роликаў і зарабіў уже, не? Вось як зрабіць так, каб тыкток сапраўды мог стаць не толькі хобі і такой цікавай забавай, але і месцам працы, што здараецца. Ну, вось тут сумная навіна для беларусаў. І ну, у Польшы і ў Беларусі, напрыклад, нельга манетызаваць прагляды. Это вельмі сумна, да. І ёсць ну, Германія, Великабританія, Францыя, ЗША, там падключана прямая манетызацыя, і там на праглядах можна праз розныя платформы зарабляць з роліка. Напрыклад, калі ёсць асноўная такая пляцоўка, куды выводзіць грошы ад тыктока, там за $1 мільён до $40 можна вывесці. А ёсць зараз новая пляцоўка, там і до 1000 можна вывесці за такую ж колькасць прагляду. Ну, все, гэта якая пляцоўка? Потым можна даць тытрамі. Дадзім тытрамі альбо запішам тикток і папублікуем на нашай раніцы. У мяне такое адчуванне, што я ціраю сваю сувядоўцу. Яўна сабралася на працу ў тикток. Аліна, заставайся з нами. Ну, для беларусаў таксама ёсць варыянты, як зарабіць грошы ў тыктоку. Гэта калабарацыя з брэндамі. Вось яны прапануюць калабы ад 50 000 падпісчыкаў. Вось, прямыя эфіры. Таксама, калі падпісчыкі ты выходзіш, яны табе могуць падараваць там розныя штукі і грошы. Але тыкток ну, збірае камісію, но за эфір можна зарабіць $150-200, калі ў цябе ўжо добрая аўдыторыя лаяльная. Плюс шмат людзей прадаюць свае паслугі, прадукты праз тыкток. Таксама, вось ад 2-3 тысяч падпісчыкаў ўжо можна так. Столькі новых тэрмінаў для мяне там трэнс. Я так разумею, гэта нейкія што гэта? Гэта тое, што папулярна. Новая соцсетка. Не, а апроч пра тренды? Да, тренды. Да. Тренды, ну вось чалавек робіць вот так, і можна паўтараць, і ўсе гэта робяць, і гэта залятае. Не толькі. Гэта ну такі гэта база, але ёсць яшчэ, напрыклад, тренд, калі ну, вы бачылі, да, калі Maybe Baby запусціла Діс на інстасамку, да, і ўсе беларусы пачалі здымаць тыктокі. А вот Діс, это што? Ну, ответочка такая. Але, ну, рэпе, так, ну, яна зрабіла, ну, ладно. Вось, адказала ёй на яе карацей, я пакрыўдзіла і інстасамка, і Maybe Baby ёй адказала. Я ведаю пра гэту навіну, яна была ўчора ў нас. Але ўсе пачалі запісваць тыктокі, і проста
кожны, хто записваў тык-ток, гэтыя відосы залеталі на мільён праглядаў, на 2, на 3, на 4. Сёння мы, дарэчы, шмат размаўляем пра грыбы, і ў нас былі таксама тиктокі там з вялікай колькасцю грыбоў, якія залеталі. Вось, дарэчы, хорошая тэма нішавая. Анатоль, можа, для цябе? З Володей Лубачем. Дарэчы, ты казала пра калабу. У мяне вот такая ўзнікла ідэя. Вот, а што калі нам нейкую калабу замуціць, там, знаеш, там, ты пра нас раскажаш, мы пра цябе, там, не ведаю, пасля эфіру запішам ролик і запусцім яго ў тикток. Такое магчыма ўвогуле? Ну, все магчыма. Можам зрабіць, конечно. Але ў тиктоку ёсць пэўная магія, бо ніколі не ведаеш, ці штосьці выстрэліць, правда? Бо нейкі ролик можа зусім нечакана назбіраць проста мільёны праглядаў, а можа, падаецца, ты зрабіў альбо зрабіла цудоўны, класны ролик, пастаралася, думаеш, такая малайчынка, і нічога. Чаму так здараецца? Ну, вельмі важны першыя 3-5 секунд ролика. І тэкст, відэа, калі ён падабаецца аўдыторыі, вось гэтыя вось першыя 5 секунд, калі ёсць утрыманне, то вялікі шанец, што відео залеціць у рэкамендацыі. 5 секунд? І за гэты час чалавек і роботы вырашаюць, пайшло, не пайшло. Мне адзін мой знаёмы, які вельмі добра разбіраецца ў тиктоку, расказваў, што вельмі класна пачынаць ролик чымсьці зусім незразумелым. І людзі такія завісаюць, думаюць, што тут адбываецца? І вот акурат 3-5 секунд праходзіць, і пакуль яны зразумеюць, што там адбываецца, хоба, а ролик уже ідзе. І так ты можаш залецець. Хорошая парада. Можна, але зноў ад нішы залежыць. То бок, калі мы пра грыбы будзем здымаць, да, то там складана нешта такое прыдумаць, каб эфект нечаканасці. Я бачыў такі ролик, который я бачыў прагляды, і вельмі здзівіўся, там 2 мільёны праглядаў. І ролик такі, хлопец выходзіць як бы з ваннага пакою, ўжо апрануты, і там такі, як бы, надпіс напісана, што адчувае хлопец, калі ён памыўся і надзеў чыстыя майткі, свежыя майткі, і музыка такая гучыць, я выгляджу дорага, і вот гэта 2 мільёны. Но гэта проста адклікаецца аўдыторыі. Гэта триггерная сітуацыя, таксама на гэта можна працаваць, не заўсёды тренд павінен быць трендам, але вось калі мы чапляем, чаму яшчэ вось з інстасамкай, вось My Baby гэта зляцела, таму што вельмі шмат беларусаў пакрыўдзіліся, што назвалі Беларусь Беларусія, і яна вельмі класна адпавяла, яна зрабіла цэлы парт на беларускай мове. І гэта прачнулася такая Карацей, калектыўная. баранім годнасць беларуса ў тиктоку, інстаграме, у рилсах, шорцах, карацей, шмат соцсетак, усё для нас даступнае. Памятайце пра 3-5 секунд і памятайце пра шчырасць, гэта галоўныя парады, якія нам дала наша сённяшняя госця. Слухай, а мне вельмі спадабалася, што на любую тэму можа быць тикток, і можна нават самому сфармаваць пэўны тренд, галоўны, асядлаць яго. Аседлаем тренд разам з Маргарытай Прохарчык з крэатыўнага агентства Excellent. І, спадзяюся, запішам, можа, разам нейкі відосик, як кажуць, моладзь. Цікава, ці ёсць у нашай наступнай гераіні свой аккаунт? Я б падпісаўся, я думаю, і ты. І я бы падпісалася. Люблю кераміку. В принципе, вот эти отношения с землей для меня очень сакральные. И это одна из основных вещей, которую я передаю на своих занятиях по керамике. То, с чего я начинаю каждое занятие, это я рассказываю о том, что такое земля, что это большой живой материал, который всех нас носит, который всех нас кормит. И вот на керамике есть возможность соприкоснуться с этим материалом и пообщаться с ним. У меня много разных форматов, и я стараюсь на самом деле расширять, рынок требует, расширять какие-то возможности, которые я даю. И вот формат «На берегу Вислы», и я еще проводила в мае формат выезда Wild Clay. Это такие вот форматы, которые гораздо лучше раскрывают именно философию того, что я несу в керамике. Вот это вот соприкосновение с природным, с живым, с натуральным и с самой землей. И как бы когда ты сидишь на земле возле реки, большой реки Висла, большая такая могучая река, не хочется говорить пошло, но сейчас такое, прости господи, вот энергия реки, энергия земли, как бы она наполняет себя.
вокруг листики, цветочки, и как бы все это ощущается какое-то целостное такое единение. Ну и ребята, вот сегодня утром у меня был воркшоп на Висле, как бы действительно в таком большом впечатлении ловят какие-то потоковые состояния, где уже создаются какие-то живые вещи. В целом тоже на керамике, там уже на курсе керамики я даю технологию, я учу, как создать такой предмет, когда ко мне приходят на разовое занятие, я говорю, посмотрите, удивитесь, а что у вас в принципе получится, не надо приходить, тут у меня разбилась мыльница, мне нужна мыльница. Нет, что у меня получится с глиной сегодня? И вот когда садишь людей на землю, оно прямо такой воздух идет. Или когда вот мы на выезд ездили, когда еще идешь в лес, там, по болоту, какой-то горной реке, находишь, там, эти куски вырываешь, собираешь. Потом мы цедили целый день это все, сцеживали, от песка чистили. И потом лепишь, и вот мы возвращались назад. Как бы ехали туда и обсуждали то, что вот такая сейчас большая привилегия, на самом деле, поехать и покопаться в земле. Раньше это было такое, ну вот, картошку сажать, всем нужно было картошку сажать. А сейчас поехать и покопаться в земле, особенно в эмиграции. И такой вот простой труд, и вот этот вот просто контакт с землей, там, цедить глину, такой даже туповатый труд, такой очень... Потом, но он очень ясный труд, очень ясный, и потом внутри так становится ясно и просто, и хорошо, когда вот подсадил глину, полепил, потом едешь назад. Карацей, мы тут с Маргаритой записываем тиктоки, тому она засталася з нами, а Андрей нам рассказывает, что там было в комментарях. Что там было в комментарях? Так, ніколи яшчэ я не знаходзіўся адначасова ў двух прямых эфірах, як і ўсе астатнія з нас. Прывітанне подписчики там и тут, гледачи, прывітанне всем прывітання. Читаем, что непосредственно вы сегодня написали нам про грибы. Пишут нам, что летние грибы часто червивые, а осенние больше здоровые. Как ураган по лесу прошел, так и потом растения будут, пишут нам. Наконт того, якія смачнасці можна зрабіць, толькі уявіце, смажаныя лісічкі з бульбачкай. Анатоль, это мы уже обмярковали, я после программы иду одразу на рынок. За бульбочкой и за лисичкой. Анатоль, маешь адказ які-небудзь на лінійную? Гэта немагчыма нічога пра гэта расказваць, трэба есці і зноў смажыць, зноў есці. А вы маеце якую-небудзь улюбёную страву грибную з грибами? Драники. Драники с грибами, с подливочкой такой. Вот яна ў тиктоку зараз пра гэта раскажа. Дарагія сябры, карацей, грибы гэта цудоўна, гэта той беларускі дзен, які трэба займацца, які трэба распаўсюджваць, таму ўсе ў грибы. Мы з вами уже будем поступово развитываться на нашей цудоўнай раніцы и закликаем вас рабіць грибные тиктоки. Не бойтесь с ножом ходить по лесе, там, коли збираете грибы. Это не страшно. Не бойтесь человека с ножом, это грибник. На этом у нас все. Мы с вами развитываемся. Алина Ковшик, Андрей Сульжец, Анатоль Ширвель и Марко Прокопчик. Мы сегодня с вами провели эту цудоўную раніцу, были вашими ранешними пташками. Я повинен свистеть по соловьиному, але я не умею, тому ну вот просто вот мою вам сердечко. Сёння на Белсаце. А 19:25 менскага часу працяг прыгодніцкага серыялу «Вакол свету за 80 дзён». А 20:20